Беларусы хочуць бацю. Гэты бацю ўжо не падабаецца, трэба новы бацю. Быў знаны пазняк, яго вёў Бог. Беларусь бедная краіна. Ну што, ты не хочаш чарку і шкварку? Я хачу чарку і шкварку. Ну што, мне што зрабіць? Вітаю, сябры, мяне зовуць Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння мы з вамі размаўляем з палітолагам, заснавальнікам Цэнтра новых ідэй Рыгорам Астапенем. Рыгор, вітаю. Прывітанне. Беларусы вельмі супярэчлівыя. Я кажу пра погляды, так? No. То бок, можна быць за незалежнасць, no. але за саюз з Расіяй. No. Можна быць супраць смяротнага пакарання, але за расстрэл педафілаў. Можна быць супраць Лукашэнкі, але баяцца НАТО. Mm-hmm. То бок, чаму так склалася? Я думаю, што ты проста мала палітычнага жыцця, то бок, таму што ў цябе мала палітычнага жыцця, ты не можаш выпрацаваць нейкія ўласныя погляды, да? Ты как бы тут какая-то адна інфармацыйная хваля прыкаціцца, тут другая, трэцяя, да, і ты жывеш вось на гэтых патоках, пры гэтым не разабраўшыся толкам у іх, таму што ты ніколі не фактычна не ўдзельнічаў у выбары, да? Ты нават ролікі не глядзеў, да? Там ты не чуў каких-то ідэолагаў. І адпаведна таму шмат што вось у нас завязана на некія там простыя рэчы, которыя хоча чалавек, да? Ну, зноў жа, да, не гледзячы на ўсё супярэчлівасць беларусаў, гэта вельмі нармальная нацыя. То бок, гэта прям топ-нацыя. Калі задумацца па-сур'ёзнаму, вот адставіць як бы ржовыя акуляры тое, што беларусы ў большасці сваёй не падтрымліваюць вайну, не гледзячы на тое, што Беларусь з'яўляецца інфармацыйна-культурнай калоніяй Беларусі, ну гэта шчасце. Да, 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 Расіі, да. То гэта проста шчасце. Гэта цуд. Это цуд, который і тым, што як бы, ну, зразумела, ёсць незалежныя медыя, которые гэты цуд шмат у чым падтрымалі. Ну, па факту, ну, как бы не мы адказ, да, не мы першая прычына, чаму яны такія. То бок это вялікая нацыя. Вот. Але, ну, сур'ёзна, быць супраць вайны, але падтрымліваць Расію. Да. Ну, як такое ўвогуле можа быць? Бо гэта, ну, это апрыёры немагчыма. Ты альбо адно, альбо другое. Да. Ну, можам гэта на прыкладах разабраць. Давай. Ну, напрыклад, хто менш падтрымлівае вайну, да? Але, напрыклад, ты можаш уявіць сабе, што гэты чалавек падтрымлівае больш схільны да Расіі. Жэнчыны, яны не прымаюць вайну як палітычны інструмент. То бок яны не ўспрымаюць гвалт. Але адзіны інструмент, якім карыстаецца Пуцін, сілавы. Ён іншых не мае. Прымусілі. Прымусілі, заставілі. І вось ён вымушаны гэта такім чынам так дзейнічаць. И я вообще не разбираюсь в этом вопросе, не дайте мне голову. Вот. Я отказал. Я это прикладно выглядаю. Ну, снег так. Ну, и я думаю, что все-таки, да и в любом разе белорусы живут у этой информационной просторы России. Да, музыка, которую мы слушаем, как бы она часто российская. Да? Тому герои шмат у чым расійскія. Таму як бы можна мець пазітыўна стаўленне да Расіі, але пры гэтым як бы да вайны ставіцца вельмі негатыўна. А ці стала Беларусі больш прыхільнікаў Расіі ў апошні час? Я думаю, што можа быць не стала, была проста мабілізацыя, так сказаць, на фоне 22 года іх, да, што вось все давай раз два пересчитайся, да, як бы все включыліся ў працэс, што давайце мы там падтрымаем Расію і так далей. Але калі глядзець на тренд, ну, тренд відавочна, што яны падтрымка Расіі, ейных войнаў, яна зменшаецца. То бок беларусы менш падтрымліваюць вайну, чым яны падтрымлівалі дзеянні Расіі ў 14 годзе, 15 годзе. То бок гэта відавочны факт. І значыць, адпаведна, колькасць вось гэтага прарасійскіх наратываў папулярных яна ну, слабне. А ты можаш патлумачыць, ты разумееш, чаму Расія напала на Украіну, факт агульнавядомы. А беларусы многія, ці не многія, ну частка беларусаў не гатовая адназначна падтрымаць Украіну, падтрымаць ахвяру. Угу. Ну яны ж не вінаваты, што на іх напалі, так хто вінаваты? Таму што свая кашуля бліжэй да цела. Ну ж такая праўда. Падтрымліваць Украіну небяспечна, адпаведна, я буду альбо адмоўчвацца, альбо дэклараваць падтрымку Расіі. Ну, как бы для у чалавека ёсць уяўленне, што мы на вайну ўплываць не можам. Мы не вырашаем, як вайна пойдзе, у якім напрамку яна пойдзе. Мы вырашаем, як сарковы, да? Мы вырашаем сваё месца ў гэтай вайне, як мы пражывем, як мы выжывем. Ну, адпаведна, як ты можаш выжыць? Ты можаш прыстасавацца больш-менш да гэтай сітуацыі, в которой ты жывеш.
і дэкларваць там нейкі нейтральныя пазіцыі. То паколькі беларусы не могуць паўплываць на тое, што Лукашэнка ў саюзе з Пуціным і адпаведна Беларусь уцягнутая ў саюз з Расіяй, то мы павінны быць, ну, прынамсі не на баку Украіны, таму што нас туды сілы як бы ўжо завялі. Типу, мы ўжо стаім побач з гэтымі, да. То што нам ужо рабіць? Такая пазіцыя? Ну, пазіцыя ў тым, што мы не хочам, каб з намі зрабілі роўна тое самае, што робяць з Украінай. Якое твоё стаўленне да Светланы Ціханаўскай? Шмат хто ведае мяне, як бы ведае, што я не вельмі люблю беларускую апазіцыю. Але да Светланы Ціханаўскай я ставлюся пазітыўна. Я думаю, што яна вялікі актыў для беларускай незалежнасці. І ў любым разе, калі я не згодны шмат у чым з лініяй беларускага апазіцыйнага мейнстріму, я думаю, што яна грала і будзе граць вялікую пазітыўную ролю. Вось зараз ты можаш сказаць, што ў Беларусі з'явілася палітыка, што яна ёсць? Ідэя, я думаю, яна і раней была, ў любым разе як бы, ёсць процьма людзей, которые маюць розныя інтарэсы. Да, ўнутры рэжыма ёсць розныя абсалютна групы, которые маюць уласныя інтарэсы. Ёсць куча мясцовых уладаў, як бы, якіх уласныя інтарэсы. То бок палітыка, яна ёсць. Як бы, яна, можа быць, не мавася такіх публічных дэбатаў і так далей. Таму, вось гэтага, можа быць, не хапае. Але для мяне нават тая палітыка і нават тая палітыка, которая ёсць унутры самога рэжыма, для мяне цікавая. Ты пэўна хочаш сказаць, ёсць цяпер апазіцыйная палітыка, да, наколькі яна для мяне цікавая, но яна для мяне не цікавая. Чаму? Ты сказаў, што табе апазіцыя не падабаецца, беларуская? Мне не цікава гэта, таму што гэта не звязана ўжо з Беларусю. Зараз лістікі завянуцца такіх слоў, да? Не, я думаю, што па вялікаму рахунку шмат рэчаў, якія робіць офіс Светланы Ціханаўскай. Светлана Ціханаўская, яны, канешне, карысныя. Гэта вельмі важна казаць пра тое, што мы асобныя ад Расіі, казаць, што беларусы па-іншаму ўспрымаюць вайну, чым расіяне, гэтак далей. Але з другога боку, ну, я не бачу па вялікаму рахунку ад шматлікіх актыўнасцяў, якія кажуць людзі, у тым, што называецца цяпер дэмакратычны рух, нешта звязанае з Беларусю. А ты бачыш зараз нейкія магчымасці для таго, каб рабіць штосьці ўнутры? Я думаю, што ёсць досыць складаная справа, которую трэба рабіць ўнутры, і гэта працэс вызвалення палітвязняў. Ёсць памеры рычагоў, которые ёсць ўнутры краіны, которые можна выкарыстоўваць для таго, каб выходзілі людзі. Я думаю, што цяпер публічна пра гэта не кажацца, але, канешне, ёсць людзі, которые ходзяць па кабінетах і кажуць пра тых ці іншых палітвязняў. Падымаюць тую ці іншую праблему, да? Кажуць пра розныя групы, да? Пра гуманітарны спіс, пра вызваленне ўсіх жанчын, гэтак далей. То бок, усе гэтыя рэчы, яны існуюць, як бы можна гэтым займацца, калі вы ўнутры, канешне. Ну, канешне, гэта небяспечна, да? Як бы я не хаваю гэтага, да? Але я не вельмі разумею, як можна ўплываць на гэта знутры, таму што адзіны чалавек, ад каторага гэта залежыць, Лукашэнка. Да. Як на яго знутры можна ўплываць? Я думаю, што, канешне, на Александра Лукашэнку досыць складана ўплываць, але ў любым разе ёсць працэс напісання справаздачы, якія ідуць да Александра Лукашэнкі, і каторыя пасля, як бы, ён сядзіць сабе, думае нешта і прымае нейкія рашэнні. Канешне, ён іх не ўзгадняе, да, і вы не можаце сказаць сабе, што вы паўплывалі на Александра Лукашэнку. Я думаю, што калі вы так скажаце, вы можаце трапіць у праблему. Але ў любым разе, канешне, прымаюцца розныя рашэнні ўнутры рэжыма. Мы зараз бачым, ну, адбываецца пэўная трансфармацыя рэжыма, да, адбываецца перезагрузка рэжыма. То бок ён свядома ўжо досыць некалькі месяцаў, да, гэта пачалося яшчэ раней, не публічна змяняецца. То бок мы бачым, што новыя прызначэнні, якія адбываюцца, там няма сілавікоў, да, то бок усе гады з 20-га як бы ішло павелічэнне колькасці сілавікоў ўнутры кіруючай сістэмы, да, як бы, што іх станавілася больш і яны былі больш заважныя. Цяпер змяняюцца вось гэтыя фронтмены. З'яўляецца Крутой, з'яўляецца Петкевіч, Ржанков перайшоў на іншую пасаду, Маркаў і так далей. Тобто гэта выразная змена ўнутры таго, што кім яны самі сябе бачаць, да, што як бы яны вось ўжо не сілавыя. Зразумела, што ёсць некаторыя крокі, которые яны прымаюць, як бы, которые таксама сведчаць пра тое, што яны хацелі бы вось перезагрузіцца. Гэта вызваленне палітвязняў. Досыць складаны працэс, але ж яны гэта рашэнне для сябе прынялі, значыць, яго трэба падтрымаць. Ёсць рэчы, которые абмяркоўваліся дзесяцігоддзямі, і яны раптам зараз прымаюцца досыць хутка, як безвіз для грамадзян заходніх краін. То бок я памятаю гэтыя размовы, которые веліся там 10-15 гадоў таму. Я памятаю, якія бітвы ішлі паміж Макіем і Шуневічам за гэты безвіз. А тут раптам вось так
літаральна за дзень гэта адбылася гэтая змена. Таму мне падаецца, што трансфармацыя пэўная сістэма яна адбываецца. Яна як бы акурат зараз пачынаецца нібыта прэзідэнцкая кампанія, Александр Лукашэнка хоча яе выкарыстаць для таго, каб крыху перезагрузіцца. Так, а як ты думаеш, чаму прыйшлі зараз у сістэму не сілавікі? Я думаю, што Александр Лукашэнка хоча паказаць сігнал тым, што ўсё ж такі мы не паўночная Карея, і ў нас тут не толькі як бы ва ўніформах людзі ходзяць, да, ёсць і некія цывільныя як бы чыноўнікі, і будзе і памкненне для таго, каб наладзіць некія стасункі з Захадам. Зразумела, што гэта будзе вельмі абмежаванае наладжванне, але ўсё туды ідзе, як бы ў тым сэнсе, што ну Рыжанкоў відавочна з'яўляецца фронтменам гэтага працэсу. І відавочна адбываецца працэс вызвалення, адбываецца вось гэтыя крокі як безвіз. І ў бліжэйшым часам будуць падарожжы на Генасамблею ААН. Будзе сустрэча АБСЄ на Мальце. Вось туды ён хоча прыехаць з некім багажом уласных дасягненняў і заявіць усяму Захаду, што вось глядзіце, аказваецца, я макей на стэроідах. І такім чынам паспрабаваць крыху палепшыць вобраз Александра Лукашэнкі. А якое твоё стаўленне да Рыжанкова? Я думаю, што, канешне, ён разумны чалавек. Я думаю, што ён разумее месца, у якім ён знаходзіцца, і я думаю, што ў яго ёсць уласнае ўяўленне аб тым, чаго ён хоча дасягнуць. Я думаю, для кантэксту варта разумець, што Максім Рыжанкоў вельмі хацеў стаць кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта. І ён доўгі час быў першым намеснікам у адміністрацыі прэзідэнта і, па сутнасці, хацеў яе ўзначаліць. Што азначае прыкладна другую пасаду ў краіне. Ну, там ёсць досыць вялікая кагорта другіх пасад у Беларусі, але гэта адна з вось гэтых топавых пасад. І пасля яго адпраўляюць кіраваць Міністэрствам замежных справ. То бок гэта, ну, гэта другі эшалон, да, як бы гэта там топ-25, да, пасад. І, канешне, цяпер у яго, калі яго ў некай ступені панізілі, яму хочацца нешта зрабіць. Яму хочацца зноў паказаць, што ён чагосьці варты. Таму я думаю, што ён, да, ён будзе значным гульцом. Як ты думаеш, Петкевіч надоўга затрымаецца, ці яе задача выключна выбары 25-го года арганізаваць прыгожа? Я думаю, што яна затрымаецца. Я думаю, што па сутнасці цяпер ідзе размова пра той, каб збіраць нейкіх людзей пад транзіт. То бок, пасля 25-го года, як Александр Лукашэнка паспрабуе камусьці прадаць гэты вобраз свой крыху больш ліберальны, ён будзе спрабаваць наладзіць больш стасункі з Захадам, да, там зразумела, што гэта будзе мець абмежаваны характар, не шмат хто купіцца. Я думаю, якая-небудзь Славакія купіцца, да, зараз там заігрываюць досыць шмат з гэтым. Я думаю, што можна сабе ўявіць нейкія іншыя заходнія краіны. Аўстрія, Партугалія. Каму нешта Лукашэнка будзе спрабаваць як бы прадаць нейкі іншы вобраз, чым ён ёсць у нашых з табой вачах. І адпаведна, для гэтага патрэбны такія людзі, як Наталя Петкевіч. То бок яна вельмі моцны кадр, канешне. Бо зараз мы назіралі некалькі хваляў памілавання палітзняволеных. Што гэта азначае на практыцы? Лукашэнка падае сігнал, што ён можа быць гатовы да нейкіх перамоваў з Захадам? Я не думаю, што вось яны, што яны вельмі хочуць зараз перамоваў. То бок няма памкнення, што вось тут і цяпер мы хочам перамоваў. Ёсць, я думаю, памкнення, што нам трэба стварыць умовы, у якіх мы зможам калісьці размаўляць з Захадам, што яны пачнуць думаць, што мы крыху самастойная дзяржава. То бок тое, што адбылося за апошнія 4 гады, што многія краіны з Захаду не прызнаюць Беларусь самастойнай, не прызнаюць Лукашэнку самастойным. То бок і часта яны кажуць, што вось вы не можаце таго, вы не можаце сяго, мы не будзем з вамі размаўляць, таму што вы нерелевантныя. І Александру Лукашэнку трэба для сябе вернуць неяк вось гэтае пачуццё, што ён важны, што ён тут гулец. І гэта важна не толькі там для яго, але ён таксама разумее, што вайна ў любым разе будзе скончвацца. І калі яна будзе скончвацца, то ён хацеў бы быць часткай перамоўнага працэсу. Ён не хоча аказацца ў той сітуацыі, што Пуцін з кімсьці будзе дамаўляцца, а пасля будзе званіць у Мінск і казаць, ну вось мы прынялі такое рашэнне пра Беларусь, да? То бок яму не хочацца быць у гэтай сітуацыі. Яго можна тут зразумець. І для часткі кіруючай эліты таксама ёсць пачуццё, ну, што трэба перабудоўвацца. Ну, тут варта разумець, да, это не, то ж не то, што хтосьці там заходні, да, ўнутры сістэмы. Праблема як бы для іх, што Беларусь не можа жыць нармальна без будовы нейкіх нармальных стасункаў з Захадам.
То гэта просто геаграфічна так выпала, што ў любым разе трэба неяк дамаўляцца, што ў любым разе трэба развіваць нейкі гандаль, трэба ў любым разе развіваць там лагістыку і гэтак далей. То бок гэтага ім не пазбегнуць. І таму кожны з іх у нейкай ступені разумее, ну да, нам трэба штосьці прыдумаць. Таксама, я думаю, у некаторых з іх ёсць пачуццё транзіту, што вось тут наступае транзіт. І нам вельмі хацелася б, каб мы не трапілі ў такую сітуацыю, што нам будуць кагосьці прызначаць з Москвы. Да? Зразумела, што Крэмль будзе мець там нейкую там уплыў на працэс вызначэння, хто будзе наступным прэзідэнтам Беларусі. Так, зразумела, што якбы яны ў гэтым кастынгу захочуць неяк у кагосьці падтрымаць ці прынамсі выказаць нейкае ўласнае меркаванне. Але гэты працэс можаш пайсці далей, то бок можна сабе ўявіць сітуацыю, окей, прынялі ўдзел у кастынгу прэзідэнтаў. Але я думаю, што многія ўнутры сістэмы таксама сцерагаюцца, што гэта якбы працэс працягнецца. І табе будуць пасля званіць якбы, і казаць, давайце вы прызначыце кагосьці там намесніка міністра. Да? Ну, я прыведу прыклад, да, там мы узгадалі Рыжанкова, да? Ну, от сядзіць Рыжанкова, і ему поступае за ног з Москвы. Ему кажуць, ну, ведаеш, мы цябе паважаем, але паколькі ў нас такія блізкія стасункі, мы бы хацелі мець уласнага намесніка міністра, каб у тебя быў намеснік міністра, наш чалавек. От, напрыклад, скажуць, Алексей Дзермант. Скажуць, то он выглядае так, як мы хацелі, каб выглядаў беларус. У яго інтэлектуальны ўзровень роўна такі, да? І скажуць яшчэ, і хацім, каб ён хадзіў на працу в саламяных ботинках. Каб мы, калі будзем глядзець са спадарожніка на Беларусь, да? Каб мы бачылі, што вось наш Лёша в саламяных педалях ліціць да Леніна 19. Я думаю, што, канешне, таксама вось гэты фактар ёсць, да? Што вось гэта пачуццё, што мы не павінны сябе загнаць в такую сітуацыю, калі нас будуць тут як бы прям выкручваць рукі. І, канешне, вот такой момант, там умоўны Максім Рыжанкоў разумее, што нам трэба адбудаваць ады стасункі з Кітаем, ну, з Кітаем развіць стасункі, адбудаваць нейкія стасункі з Захадам. З Кітаем трэба іх як бы каб іх нармалізаваць, ну, там, развіць, зноў жа ж патрэбна дамовіцца з Захадам, да, таму што якбы Кітай зацікаўлены ў Беларусі, менавіта калі якбы лагістычна Беларусь з'яўляецца нейкім цэнтрам Еўропы, да, не з'яўляецца там затычкай. Просто акурат у гэтым моманце я хачу дакладніць. Вось глядзі, ёсць пытанне вызвалення Пачобута. З аднаго боку адразу паляпшаюцца стасункі з Польшчай, з іншага боку Кітай таксама рады, што нарэшце там Лукашэнка дамовіўся з Польшчай і больш-менш там прынамсі не ідзе размовы пра поўнае закрыццё мяжы, так? Што страшна не падабаецца Кітаю, увогуле магчымасць такога развіцця падзей. Чаму Лукашэнка не вызваляе аднаго чалавека, які можа так нашмат палепшыць ягоную сітуацыю? Я думаю, што Пачобут усё ж такі варта разумець, што, ну, якбы так непрыгожа казаць, але ўсё ж такі ёсць пэўная група палітвязняў, якбы статусам, якбы, которая больш важная для Захаду, да? Як бы нам гэта прыкра не было, так ёсць. І Анджэй Пачобут акурат уваходзіць у гэты спіс. І, канешне, перамовы адносна яго, таму адпаведна нашмат цяжэй. І тым больш не будзем хаваць тое, што ўсё ж такі мне досыць складана сабе ўявіць працэс, што Анджэй Пачобут піша памілаванне. Я ўсё ведаю асабіста, мне падаецца, што... Але чаму для Лукашэнкі так важна, каб ён напісаў прашэнне памілавання? Яму не важныя законы, ён можа вызваліць каго заўгодна, як заўгодна, без любых паперак. У нас у краіне законы не працуюць, усе пра гэта ведаюць. Ён штосьці хоча. Ну, насамрэч, у дыпламатычных колах больш-менш абмяркоўваецца, чаго ён хоча. Да? Якби там пэўнага там, ось такого невялічкага прызнання. Ось настолькі, да? Якби ён, йому дагэтуль гэтага не прапановуюць. Таму ён не пагаджаецца. У некай ступені для яго ж сітуацыя не пройгрышная для Лукашэнкі, якбы. Ён можа пачакаць паўгады, да? Это ў выпадку нас, да, якбы людзей, для которых палітвязні важны, якбы это нам цяжка чакаць. У Александру Лукашэнку чакаць лёгка. Мне яшчэ проста здаецца з сітуацыяй з памілаваннямі, так, што сапраўдным сігналам для грамадства, як мінімум, унутранага, так, беларускага грамадства, было б нават не вызваленне палітвязняў, а спынення пасадкі новых людзей, таму што мы па-ранейшаму дзень за днём ставім, што яшчэ затрымалі, на мяжы затрымалі, за што толькі не затрымалі, так? І гэты працэс працягваецца. І мы разумеем, што канвеер не спыняецца. То бок, не гледзячы на тое, што вызвалілі палітвязняў, канвеер па-ранейшаму працуе. То бок, для каго гэта сігнал увогуле, так? Таму што, каб гэта было сігналам сапраўдным, павінны два працэсы паралельна адбывацца, спыніцца рэпрэсіі і тады вызваленне палітвязняў,
стане сапраўдным вызваленнем. Ну гэта наша з табой логіка, гэта не логіка Александра Лукашэнкі. Логіка Александра Лукашэнкі палягае ў тым, што ён так шмат робіць для вас усіх. І адпаведна шмат сігналу дасылае, і маўляў, чаму вы іх не разумееце, не бачыце. Але у прынцыпе зразумела, што без спынення канвейера на Захадзе ніхто гэтую гісторыю не купіць. Таму Александру Лукашэнку трэба будзе ўрэшце вызначыцца. Альбо спыняць канвейер, альбо ўжо прызнаваць, што ягонае вось гэтае памкненне перезагрузіць сістэму, яно мае выразныя хібы. Можна назваць самых уплывовых асоб у беларускай апазіцыі зараз? Канешне, Ціхановская з Франыкам. Ну і пасля Павел Латушка. Топ-3? Топ-3. А чаму ты не называеш сярод іх таксама тых, хто ў турме? Ну, яны публічна не могуць выступаць, як бы яны абмежаваныя ў гэтым. То бок досыць складана штосьці чакаць ад людзей, да, як бы калі яны не выступаюць у палітычную камунікацыю, да, і ад іх зусім нічога не чуваць. А як ты думаеш, з якімі рэйтынгамі яны выйдуць з турмы? Ну, гэта складана сказаць. Час змяніўся. Хтосьці выйдзе больш папулярным, хтосьці менш папулярным. Я думаю, што, канешне, калі ўявіць сабе самую прыгожую карціну, што выходзіць Віктор Бабарыка і Марія Калеснікова, ну, канешне, у іх досыць шмат падтрымкі. Як ты думаеш, а Статкевіч, Северынец, Бабарыка, Ціхановскі, іншыя вязні, якія зараз знаходзяцца за кратамі, калі яны вызваляцца, у іх будзе маральная перавага перад Ціхановскай, Франакам, іншымі прадстаўнікамі апазіцыі, хто зараз знаходзіцца ў эміграцыі, але працягвае працу? Некі час. Зразумела, што калі чалавек выходзіць з турмы, ён мае вялікую перавагу маральную. Але праходзіць час, і ўсе вы ўжо знаходзіцеся на болі некі час разам. І гэтая перавага знікае. А хто пасля 20-га меў палітычную вагу, уплыў, але за гэтыя 4 гады на доўгай дыстанцыі страціў яе? Ды ўсе. Ну, мне досыць складана сказаць, хто яе не страціў. Зразумела, што тыя, хто сядзяць людзі, яны проста абмежаваныя, да, ў магчымасцях публічнай камунікацыі. Людзі не могуць нічога пачуць ад Віктара Бабарыкі некалькі гадоў, да. Ну, то бок, досыць складана там казаць, што вось мы дагэтуль марым пра Віктара Бабарыку, да, якбы калі мы ўявім сабе сітуацыю, што ён выходзіць, да, патэнцыйна, ён можа мець вялікую падтрымку. То бок, але тут і цяпер, канешне, калі няма ніякіх навінаў пра чалавека, то досыць складана казаць, што вось ён прям дагэтуль застаецца там нумар адзін, да, ў беларускай палітыцы. Па сутнасці, ён тож быў першым нумарам. То бок тое, што ён паказаў у летку 20-го года, канешне, гэта была рэвалюцыйная з'ява. І адпаведна таму ён, на вялікі жаль, хутка аказаўся ў турме. Тое, што было ў Беларусі, як бы непараўнальна з іншымі краінамі. То бок колькасць подпісаў, напрыклад, якая была сабраная там за некалькі тыдняў, там 400 тысяч, да, 500 тысяч. Это колькі атрымліваецца? Ну, процентов 7-8, да? Ад усяго насельніцтва Беларусі. Ну, гэта рэвалюцыя. Гэта рэвалюцыя. Таму, да, калі в калісці, як бы, я спадзяюся, што ён здолее выйсці з турмы, да, яго будзе вялікія магчымасці. У чым феномен Зенона Пазняка? Што яго вядзе Бог па жыцці. Я думаю, што, канешне, у яго шмат хібаў. Агентура, там, сялякае такое, да? Ну, у кароткім гістарычным прамежку, канешне, ён першы нумар. І ён адыграў велізарную ролю ў тым, як бы паўстала Беларусь. І самае важнае, што ўсе ж аддалі яму гэты першы нумар. То бок, тут ж такая сітуацыя, да, крыху дзіўная. От людзі, которые развалювалі Савецкі Саюз, нібыта фармальна, да, што яны ж как бы заўжды казалі, што яны не хацелі як бы развальваць Савецкі Саюз. Развалю Савецкі Саюз хацеў як бы Зенон Пазняк. І адпаведна ён забраў сабе вось гэту карону, што ён здабыў беларускую незалежнасць. Калі казаць там пра тое, што ў Беларусі з'явіліся грошы, да? Зайчыкі, которые калісьці там савецкія людзі хацелі, каб гэта была там проста какое-то штосьці незразумелае, да, там какая-то як стул, як стол, да, што ты штосьці можаш это на гэта абмяняць, но гэта нібыта не да канца грошы, да, як бы, ну ён хацеў гэта. І адпаведна ён забраў для сябе вось гэтую карону. Хто хацеў быць ЧБ? Хто б хацеў пагоню? Хто хацеў беларускую мову? Ён хацеў. Савецкія як бы чыноўнікі, яны хацелі проста как-то абмежавацца ад віруючых падзеяў перабудовы, да, як бы, але вось быў Зенон Пазняк, яго вёў Бог, і адпаведна ён сказаў, што хай будзе так,
І так сталася. І вось таму, канешне, гэта вялікая гісторыя, да, пра чалавека, што ён насуперак усім уяўленням свайго часу, ён здолеў дасягнуць, і не толькі дасягнуць, яму все кажуць, што гэта ён зрабіў, да? Александр Лукашенко не кажа, што я развалю Савецкі Саюз, да? Якбы ніхто не кажа публічнай прасторы, я развалю, да? Гэта кажа толькі Зінон Пазняк, і Александр Лукашенко таксама кажа, гэта Зінон Пазняк развалю Савецкі Саюз, я яго не развалю, ён вінават. А Зінон Пазняк у гэты момант, канешне, задаволены. Таму мне падаецца вось гэты момант, што ён у канкрэтны гістарычны перыяд яго навозіта пачуццё прароцтва, яно спрацавала. Яно, на вялікі жаль, яму пасля якбы шмат у чым якбы моцна ударыла па ім, да, што якбы ён дагэтуль лічыць сябе прарокам. Ну, гэта ўжо якбы не нам судзіць чалавека, да, якбы і так вялікі, у любым разе шмат чаго дасягнуў, і таму зразумела, што цяпер гэта, на жаль, крыху сышло. Але... А ты яго падтрымліваў? Я не думаю, што я яго прям падтрымліваў, да, якбы... Ну, маладосці. Маладосці. Я чытаў, канешне, кніжкі ягоны. Я хадзіў на некалькі сустрэчаў. Не, мне не падабаецца. Шчыра кажучы, ну, то бок для мяне персанальна, для мяне гэта далёка. Я досыць скептычна стаўлюся вакол да ўсяго там вось гэтага захаплення самімі сабой, беларушчынай, да, як такое, ведаеш, такой... Як такое, што вот мы хочам всім свет даказаць, адрадзіць нашу Беларусь і так далей, то бок, я мне падаецца, это заўжды падавалася, ну, беларусы нармальныя. То бок, не трэба з беларусамі рабіць нейкія працэсы, да, іх адраджаць, там, як неяк перавучваць, да. І вось гэта... А як ты бачыш нацыя будаўніцтва? Нацыя будаўніцтва, я думаю, што працэс развіцця ёсць нацыя будаўніцтвам. Трэба даць людзям свабоду, даць людзям магчымасць зарабляць грошы. І ўсё будзе нармальна. І відавочна, што калі ўж мы снова згадалі там Віктара Бабарыку, ну ён пра гэта і казаў. А свядомасць як сфармуецца ў гэтым? Яно само сфармуецца, яно зараз фармуецца, якбы калі будуць створаны адпаведныя умовы, калі беларуская мова можа адкрыта канкураваць з расійскай, з рускай мовай, то якбы адпаведна і з'явіцца больш беларускамоўных прадуктаў, да? Якбы для мяне гэта абсалютна лагічна, што якбы будзе падтрымлівацца сваё. Таму для мяне гэта окей, да? Але гэта зусім не значыць, што трэба імкнуцца там. Ну, все-таки мы ўжо, я думаю, перараслі той момант, калі мы думаем, што калісьці Беларусь будзе беларускамоўнай. Я думаю, што ўжо досыць відавочна, што не. Як ты думаеш, Лукашэнка паважае Пазняка? Канешне. Я думаю, што, ну, што яны былі разным, канешне, антыподам, ну, не што антыподам, я акурат бы паспрачаўся на адносна антыподства, но яны былі ворагамі, да, якбы, але ў любым разе Зінон Пазняк нацыяналіст, якбы, і гэта заўжды падкупае. Якбы ён мае выразную ідэалогію ўласную. То бок ён мае больш выразную ідэалогію, чым Александр Лукашэнка. Таму я думаю, што, канешне, гэта выклікае пэўную павагу, да, калі ты размаўляеш з чалавекамі, ты разумееш, ну, з кім ты размаўляеш, пра што ты размаўляеш, што гэты чалавек не зменіць там сваё меркаванне праз 5 хвілін, проста таму, што там зараз палітычная кан'юнктура такая, не іншая. Назаві асноўныя памылкі беларускай апазіцыі за вось гэтыя 4 гады. Ну, давай крыху пра 20-ты, да? Ну, я думаю, што, канешне, калі сядаеш машыну, трэба спачатку разабрацца, як працуюць педалі, да? Якбы я думаю, што, канешне, у дэмакратычнага руху якбы былі пэўныя цяжкасці з гэтым. Калі казаць пра 20-ты, калі якбы вы рэвалюцыянер, рэвалюцыянерка, ну трэба адпаведна прачытаць не чат аналітка Ціхановская, да, а кніжкі Леніна ці Маркса, каб даведацца, што ў рэвалюцыйнай сітуацыі цісне на газ. І займайся тэлеграфамі, мастамі і гэтак далей. Не даціснулі? Не, ў рэвалюцыйнай сітуацыі, канешне, трэба ціснуць. Тобто, калі ты... Просто я думаю, што шмат у чым, як бы, дэмакратычнага руху, ёсць пачуццё, што яны, ты, как бы, рэвалюцыйная сітуацыя прыходзіць на раз-два, да? Вось яны сказалі, рэвалюцыйная сітуацыя раз-два, і яна з'яўляецца, да? І мы тут пачынаем штосьці рабіць. Яно так не працуе. Якбы, таму, адпаведна, калі сышла рэвалюцыйная сітуацыя, то ў шмат у каго было пачуццё, што нам трэба вернуцца ў рэвалюцыйную сітуацыю, да? Якбы, нам трэба как-то спрабаваць яе перагуляць. І гэта, канешне, не працуе. Тобто, калі ты выйшаў з рэвалюцыйнай сітуацыі, ты не можаш жыць па тых жа правілах. Што горш было? Ну, гэта была сімуляцыя эскалацыі, которая была вельмі шкодная.
Ці там це може не тільки симуляція, це були ніякі кроки, які приймалися і були дивні. Ну давай почнемо з ось такий приклад візьмемо А-50, да? Взривається А-50, крыху взривається, да? Скажем прямо. Крыху взривається самоліт А-50, план перемога каже, що гэта ми зрабілі. По сутності гэта б'є страшэнна па ўсіх. Гэта б'є па дэмакратычнаму руху, таму што многія прыхільнікі ягоныя на захадзе пачынаюць глядзець на што гэта нешта не тое, што яны падтрымлівалі, то бок яны не падтрымлівалі ўзрывы. Пасля яны другі раз шакуюцца тым, што гэта насамрэч было СБУ, як бы і аказваецца, што дэмакратычны рух Беларусі проста падставляе вось так людзей. Якби зразумела, што адбываецца удар па ўласных людзях, которые знаходзяцца ўнутры краін, которые падпісаліся на той же самы план перамогу, што раптам аказваецца, што яны іх імя выкарыстоўваюць дзеля некіх сваіх мэтаў, да, якби яны гэта не падпісваліся і раптам аказваецца, што якби гэта б'е па іх. І зразумела, што якби адбываюцца рэпрэсіі досыць значныя, і людзі, пэўна, некаторыя дагэтуль сядзяць, да? То бок што адбываецца на ўзроўні сілавых ведамстваў? Ну, канешне, іх бюджэты растуць. То бок якби многія людзі, пэўна, не разумеюць, якби вот ведаеш, ёсць у прапагандыстаў ёсць наратыў пра тое, што чаму вот змагары не здаюцца і там працягваюць барацьбу, таму што яны такім чынам якби хочуць зарабляць грошы, яны пракручваюць, якби выцягваюць ресурс, да? Для сілавых ведамстваў гэта тое самае. Сілавыя ведамства зацікаўлены ў пэўных такіх кроках. Таму што тады пагроза неўяўная. Да, да. Вось паглядзіце. Да, яны прыходзяць, кажуць, ну што, давайце, ну как бы мы гатовы купіраць вашы пагрозы, Александр Григорович, но трэба ресурс. І, канешне, как бы ресурс это азначае і прызначэнне, і фінансы. Вось і тады атрымліваецца у сухім астатку, што мы маем павелічэнне ролі сілавікоў. Мы маем удар па ўласных людзях, мы маем удар на міжнародныя арэны і так далей. І пасля ты кажаш людзям, ну так што-то не так, да? Якби ці не падаецца вам, што вашы некаторыя крокі па сутнасці нічога добрага не зрабілі, да? Добра, калі б, ну, калі б яшчэ самалёт узарваўся, можна было б нешта сказаць, окей, да? Но не ўзарваўся. Вось. І, канешне, вось гэта страшны момант. То бок гэта памкненне да нейкай уяўнай эскалацыі, каторай насамрэч няма. Ну ці там не ведаю. Вось гэтыя заявы пра тое, што хтосьці зойдзе сюды атрядам з тэрыторыі Украіны ці яшчэ адкусьці. Ну гэтыя словы, ну гэта нагло дзіўна, да, што ў нас у медыях людзі прыходзяць і гавараць: «Мы збіраемся зрабіць дзяржаўны пераварот, тыры-пыры, тыры-пыры». Калі ты збіраешся яго зрабіць, ты не прыходзіш в телек і гаварыш, включайце камеры, зараз у мене будзе важная заява. То бок, все, што ты робіш гэты момант, ты просто павелічваеш бюджэт сілавых ведомстваў. І, якби, ну, можа быць, крыху ласная таксама, я не веду, да, но, якби, логіка больш-менш такая. Таму гэта першая, да, першая праблема, которая бы разная, да, не разабрались ці педалі. Дзе газ, дзе тормоз. Другі, я думаю, момант, каторы ёсць, праблемны, ну гэта проста няма какого-то пачуцця, як нагло зрабіць змену ў гэтай краіне. То бок чаму дэмакратычны рух там ось сённяшні, ён увесь час хапляўся за нейкія ідэі, як там за сваё ратаванне, да, што от шырокія эканамічныя санкцыі, канстытуцыйная рэформа ад Уладзіміра Пуціна, там, да, народны ультыматум, заход з Украіны ў беларускіх нейкіх атрядаў, да. Увесь час ідзе якби працэс выдумвання і чагосьці, некай палкі-ратавалкі, которая раптам все зменіць. І адпаведна там вот зараз там пра ордэры ў Гагу некі размовы ідуць. Ну, карці, ну, все это вельмі дзіўна, да? Там універсальная юрысдыкцыя, да, якби, ну, это все інструменты, которые не звязаны з тым, каб змяніць нешта ў Беларусі. І ёсць там процьма відавочных там пытанняў, да, там што вы прапаноўваеце людзям, як вы збіраецеся якби сілавікоў там якби перацягваць на свой бок і так далей, на каторыя дэмакратычны рух не мае адказу. Якби вось гэтая пазітыўная павестка, пра каторую кажуць ўжо 4 гады, што вот мы зараз будзем займацца пазітыўнай павесткай, яе ніхто ніколі не займаўся, да? Таму гэта як было абвестка, да, што вось мы будзем цяпер, вот мы падыходзім да гэтай задачы, гэтага не было. І, канешне, у такіх умовах, калі ты выдумваеш для сябе ўвесь час нейкія палкі-ратавалкі, табе досыць складана брацца за нейкія канкрэтныя крокі, каторыя могуць прынесці карысць тут і цяпер, да? Таму што ты нібыта займаешся змаганнем за рэжымам і не бачыш, што адбываецца. Ну, вось, напрыклад, Вольга Лойка, да, яна любіць часта расказваць, чаму важна высякваць палітвязняў. І
ходзіць з ідэяй там аб тым, што трэба вот, можна самалёт сабраць людзей, да, як бы каб вывесці іх з Беларусі, да? Ну, вось, трэба хадзіць займацца вось такімі справамі. І адпаведна, ну, прыярытызаваць тэму палітзневольных. І адпаведна, дэмакратычны рух гэтага не прыярытызаваў, таму што ён у гэты момант займаўся ордэрам з Гагі. Але слухай, ну, мне здаецца, што гэта трошку хлусня, таму што пра палітвязняў усе гавораць. Усе разумеюць, што гэта праблема нумар адзін. Як бы мне здаецца, што, ну, гэта проста няпраўда, што гэтая тэма не прыярытызаваная. Проста што калі ніхто не прыдумаў рашэнне, як іх вызваліць, то гэта не значыць, што пра гэтую праблему не думаюць. Не, ёсць пытанне прыярытызацыі ў канкрэтных дзеянняў. Калі прыязджаюць дэмакратычныя, то што называецца, сілы на нейкую сустрэчу, яны кажуць пра першай справай пра санкцыі. Што вось нам трэба займацца санкцыямі, што яны вось такія суперважныя. Адпаведна, калі ты пачынаеш пра гэта размову, ты ўжо не можаш вернуцца да тэмы палізневольных, таму што яна суперечыць. А хіба яны не ідуць у звязцы? Яны не ідуць у звязцы. Тобо калі ты хочаш вызваліць палізневольных, табе трэба, каб хтось взял і пазваніў Александру Лукашэнку. Ніхто не хоча званіць Александру Лукашэнку. А калі ты ўвесь час кажаш, што Александр Лукашэнка не легітымны чалавек, тобо ты кажаш, што нельга ніякім чынам з ім камунікаваць, ну адпаведна ніхто не можа туды пазваніць, таму што якбы ён ж не легітымны. Ён нагул марянетка Крымля. Тобак я таму для людзей гэта пытанне, то мы гэтым не будзем займацца, гэта для нас не прыярытэт. Калі ты прыходзіш на сустрэчу, кажаш, у мяне толькі адна задача вызваленне палітвязняў, ну тады зразумела, што людзі пачынаюць інакш пра гэта думаць, да? Як бы калі тады, окей, давайце мы шукаць варыянты, якім чынам можна гэта зрабіць. Можна зразумела таксама падумаць пра санкцыі, якія там санкцыі балючыя, якія не балючыя і так далей. Але ў любым разе ёсць адна толькі тэма, да, которую ты можаш вырашаць. Дэмакратычны рух паверыў у санкцыі. То бок, магчыма, яны, канешне, у 22-м годзе, трэба аддаць належнае, шмат хто не мог сабе ўявіць, што эканоміка Беларусі і Расіі настолькі ўстойлівая. Гэта праўда. Гэта праўда, што як бы вось тады так думалася. І, канешне, яны таксама маглі падумаць, што пад санкцыямі эканоміка Беларусі, як бы не ведаю, што з ёй адбудзецца, як бы во што яны верылі, да, ну што будуць нейкія больш выразныя сігналы аб тым, што рэжым слабее. Гэтага не адбылося. Не, я думаю, што трэцяя рэч кароткая, да, гэта пытанне большасці. Дэмакратычны рух павінен мець большасць. Пазіцыя актуальнага дэмакратычнага руху, што ён не павінен мець большасць. Як бы мне падаецца, што гэта вось выразная памылка, да? Як бы, ну, сам просты прыклад санкцый, да? Все разумеюць, санкцыі не папулярная рэч. І што санкцыі робяць пазіцыю Александра Лукашэнкі для беларускага грамадства больш прымальнай, чым яна была да ўвядзення санкцый. Таму што яны кажуць, мы наш дабрабыт залежыць ад таго, наколькі Лукашэнка зможа адбівацца ад санкцый. У той час, як дэмакратычны рух гэтыя санкцыі прасоўвае. Гэта адзін просты прыклад, да? Тобо гэта пытанне большасці. І я думаю, што гэта вельмі важна для таго, каб мы пабачылі нейкія ўстойлівыя змены ўнутры беларускага грамадства, ўнутры Беларусі, да? Гэта тое, што дэмакратычны рух павінен быць з большасцю. Ты маеш на ўвазе, што ў яго павінна быць больш за 50% беларускага грамадства падтрымкі? Так. А чаму мы не можам казаць, што ён мае большасць? Ну, таму што ён яе не мае. Ну, і Лукашэнка не мае большасці. Просто у нас ёсць, наколькі я разумею, агромная прастора тых людзей, якіх мы называем нейтралами, якія сітуатыўна пераходзяць на адзін ці на другі бок у залежнасці ад таго, ну, вот, як сёння падзеі складваюцца. Да, і ёсць вось гэта велізарная група, якую трэба перацягваць. Але важна разумець, што ў гэтай групы ёсць уласныя эканамічныя інтарэсы. Беларусь бедная краіна. Беларусы не могуць сабе дазволіць яшчэ большай беднасці. І таму яны не будуць падтрымліваць нейкія крокі, которые будуць супярэчыць гэтаму інтарэсу. Ты маеш на ўвазе, што санкцыі не могуць быць падтрыманыя беларускім грамадствам, тым больш у большасці, таму што гэта супярэчыць іх эканамічным інтарэсам. Безумоўна. Ну, Беларусь бедная краіна, беларусы мала зарабляюць, ім трэба дзяцей адвадзіць у школу. Што ім рабіць? Таму, канешне, як бы, для іх важна, каб беларуская эканамічная сітуацыя была нармальнай. Давай зараз паспрабуем сфармуляваць памылкі, якія за гэты час дапусціў рэжым. Я не думаю, што ёсць памылка рэжыма ва ўтрыманні ўлады, да? Таму што па факту яна ўтрыманая. Як бы, памылка рэжыма – гэта тое, што краіна знаходзіцца ў жахлівым стане. Вось гэта і ёсць памылка рэжыма. Па сутнасці, калі Александр Лукашэнка марыць пра нейкую велізарную спадчыну ўласную, ну яе прям не відаць. Ці можна сабе ўявіць сітуацыю, што Беларусь магла быць у два разы багацейшай краінай, чым цяпер,
Гледзячы на Польшу, мы можам сабе лёгка гэта ўявіць. Ці мы можам уявіць сабе сітуацыю, у которой Беларусь была бы менш залежная ад Расіі, таксама лёгка сабе ўявіць, да? То бок увесь час Александр Лукашэнка кажа, што я апора незалежнасці, але пры гэтым все разумеюць, што калі ён знікне, ну, як бы, у нас будуць вялікія праблемы. І як бы і ў многіх людзей паўстае пытанне, дык як ты апора наша давёў нас да такой сітуацыі, калі мы ўсе залежым ад аднаго рашэння. Таму, калі паглядзець на раздзеленасць грамадства, ну, як бы, што, чым тут ганарыцца? Грамадства расколатае. Як бы, і гэтым ганарыцца нельга. Да? Вот. Калі казаць, там, нет, дэмаграфія, стан дэмаграфіі, і так далей. Ну, краіна, Беларусь, гэта краіна змарнаваных магчымасцяў. Беларусь магла быць нашмат лепшай краінай. І я думаю, гэта і ёсць асноўная хіба дзеючага рэжыма. Ты казаў пра тое, як Лукашэнка зараз мяняе сваю сістэму, трансфармуе яе ў больш... Божечки, не хочу говорить либеральную, но или робит некие кроки. Продажную, экспортную версию. Экспортную версию, да, давай хотя бы так. А как изменился за этот час сам Лукашенко за эти годы? Ну, я думаю, конечно, он мощно изменился. И, ну, потому что достаточно логично, да, 30 человек годов керует, то он не может быть одним, да, то он там, когда приходит, сказал, что вот развалили Советский Союз люди, да, негодяи, да, теперь кажут, незалежность, это я, да, и я, а великий аматор незалежности. Ну, ты, то разберись и по чуцях, да, там, как бы, что, вот, мовляв, развалили Советский Союз, некий негодяй, а с другого боку мы великие аматоры незалежности. Тому он, конечно, весь час менялся. Отповедно, з другого боку, ну, уже завжди був гибким чоловіком. Ось його люблять описуватися там крыху, як такого закостенелого. Ти? Чи можна возити нафту з США? Можна, а з Венесуэлы так само можна. Да? Тобто він досить гибкий. Да? Зрозуміло, що є якісь досить устойливі речі, там, не веду орієнтації на Росію, да? Якби зрозуміло, що він не доходив моцно від цього. Але, по сутності, він досить гибкий у неких своїх уявленнях. Просто частка, которая была связана с идентичностью его, ну вот она, ну, немагчыма его вот так изменить, да. Вот есть некоторые речи, которые чомусьці ему не цікавы. Ну, ему, например, не цікава нечто национальное. Вот это, не глядячи на всю гибкость, ну, вот никак не заходит, да. И есть много, есть, принамсі, некалькі зразумелых кроков, которые для яго нічога не каштуюць, але маглі бы паказваць яго як больш нацыянальнага лідара. Вяртанне праху Максіма Богдановича з Крыму. Ну, вернуць, перапахаваць, зрабіць цырымонію і так далей. Сказаў бы, я зрабіў прыгожы івент для вас. Я гэтага дасягнуў, да? Гэта нічога для яго не каштуе. Гэта для яго каштуе 15 хвілін часу. Ну, нічымусь гэта не цікавіцца. То бок яму гэта проста не цікава. Якби, тому є ось некоторі речі, які досить устойливі. У питанні політики, я думаю, що він досить гибкий чоловік. А ти бачиш зараз у його намасяроді когось, хто мог би просовувати національні білоруські інтереси? Колись ці ніякий час білоруськість популяризував Макей. Угу. Макея зараз нема. Ну, Рыжанков, коли ми вже згадали, да, якби його. Ну, він підтримував проведення концерту у 18-му році. Це досить агульновідомий факт. Ти про БНР 100? Про БНР 100. Тобто гэты речі ёсць. Я думаю, што там досыць шмат внутрі сістэмы людзей, которые адносна пра беларускія ў тым сэнсе, што яны не то, што яны, канешне, у іх няма мары там абвешаць всю краіну БЧБ, но яны не хочуць таксама вешаць расійскія сцягі на сваіх вуліцах. Таму у нейкай ступені вось яны как-то так бачаць сваю сітуацыю. А як ти думаєш, змінилося ставлення до червоно-зеленого державного офіційного стяга у білорусів після того, як його повісили на автозаки, повісили на кожній продуктовій крамі і в самих недалечних місцях, які тільки можна собі уявити? Я думаю, що проблема, знову ж, да, поділеності громадства і проблема державної політики, яка тепер проводиться режиму, тим, що, ну, вельми тяжко продається ось ця історія червоно-зеленого стягу. І, да, і БЧБ тяжко продається, але БЧБ по зрозумілих причинах, тому що ти якби не можеш там публічно казати про БЧБ, да, ти не можеш його вивішувати і так далі. Тому тобі тяжко розвивати цей наратив про що ось такі повинні бути наші символи. Але і з червоно-зеленим стягом, я думаю, є велика проблема, да, що нема захоплення. Тобто для шмат кого, да, він близький, да, там, тому що в будь-якому разі у нас на пашпорті, якби ось цей герб знаходиться. Тобто це все зрозуміло, тобто це є.
Але вось некай інтымнай блізасці, так сказаць, ну, не. А як ты думаеш, чаму мне ўдалося за 30 гадоў прадаць вось гэтую ідэю са сцягам грамадству? Я думаю, што яны не знайшлі вось некай ідэі. Яны яе шукалі, але іхняя ідэя шмат у чым тутэйшая сама па сабе. І у тутэйшай ідэі могуць быць зразумелыя інтарэсы, да? У тутэйшай ідэі ёсць зразумелы інтарэс, каб у ця раслі заробкі. У тутэйшай ідэі ёсць зразумелы інтарэс у тым, каб у цябе не было вайны і гэтак далей. І Александр Лукашэнка класна разумее гэтую ідэю. Але у тутэйшай ідэі няма пачуцця сцягу. Няма пачуцця ідэі гербу і гэтак далей, да? Тобо как бы туды оно не заходзіць, таму што как бы не зразумела навошта нам гэта, да? Мы ж проста тутэйшыя, да? І таму мне падаецца, вось ім у іх не атрымалася. І плюс вось гэта сейчас барацьба, як бы то, што Александр Лукашэнка увязала палітыку ідэнтычнасці, ну і дэмакратычны рух у нейкай ступені увязаў палітыку ідэнтычнасці з палітыкай звычайнай, да? Якбы што гэта барацьба не паміж там Лукашэнкам і некім, да, а з дэмакратычнага боку, што гэта барацьба там БЧБ супраць чырвона-зялёнага і так далей, да. Паколькі гэта ўсё загрязла ў палітыцы, то бок гэта досыць складана было штосьці з гэтым зрабіць. І таму ім цяжка штосьці знайсці, да, то бок якбы нават тое, што я бачу некія дыскусіі, которые адбываюцца ўнутры сістэмы, там то, што прасовы, напрыклад, там Марзалюк і так далей, да, то бок там всё гэта лева, права, туды назад, няма генеральнай лініі, няма думкі. То бок яны разумеюць, што трэба штосьці пабудаваць, але каб нешта пабудаваць, трэба каб гэта захацеў Лукашэнка. І каб ён узяў на сябе адказнасць за гэта. А яму гэта чужое. Вось гісторыя, гэта все рэчы для яго досыць чужыя, да? Ёсць для яго наратывы пра вайну, гэта всё блізка, зразумела і так далей. Але далей яму досыць цяжка. Якбы былі памкненні там зрабіць штосьці пра полацкае княства, да, якбы там і ён таксама выказваўся, што вось нам трэба здаровы нацыяналізм, каб займацца гісторыяй і так далей. Ну, не цікава, да, якбы і з гэтым штосьці складана зрабіць. А табе не здаецца, што ідэю, у прынцыпе, немагчыма прыдумаць, таму што гэта, ну, савецкі сімвал, так? Што савецкі чалавек, ён вымірае. І новае пакаленне, для іх Савецкі Саюз гэта, ну, штосьці міфічнае, абсалютна неістотнае, якое не адыгрывае ў іх жыцці ніякай ролі і незразумелае. Можа быць. Я думаю, што тут шмат у чым будзе залежыць ад таго, што будзе пасля Лукашэнкі, ці хтосьці зможа прыдумаць нейкую ідэю вакол гэтых сімвалаў пасля яго. Тобо калі яны змогуць, тады будзе больш-менш зразумела, што гэта, да, якбы тады якбы будзе нейкая іншая нарацыя, нейкае іншае ўяўленне гэтых сімвалаў. Тут і цяпер усё-такі застаецца вось гэтае пачуццё, што мы нейкія такія, ну, залётныя дзеці, да? Якбы што мы нарадзіліся, ну, вот как-то не до конца бы нас хотели, да, как бы, вот и относно белорусской незалежности, то бы, вот, у их, у самой системы, да, вот зараз им треба зразуметь, что мы хотели стать, да, народиться, да, и тогда как-то по-иншему не смогут будовать. Тут и теперь я не бачу этого. Як ты думаешь, кто сегодня подтримливает Лукашенко? Что это за человек? Я думаю, розныя групы ёсць, которые падтрымліваюць Александра Лукашэнку. Зразумела, што ён досыць удала абыграў вайну. Да, якбы калі не браць некаторыя выказванні, некаторыя ён рабіў перадусім на расійскую публіку, которая выніку даліталі да нас, да, там пра украінскіх жанчын, там пра Бучу і так далей, ну гэта ён кажа ўсё ў Расіі. І гэта пасля да нас даходзіць. Але тое, што яны казалі па сваіх каналах, ну гэта ўсё разумна. Ну, гэта просто разумная камунікацыя. Тобак, увесь час паўтарэння пра тое, што мы не палезем вайну, я з'яўляюся гарантам гэтага ўсяго, я вам абяцаю і так далей. Так, а ён жа адначасова пагражае ядзернай зброі, што ты не палезем вайну, мы ядзеркай па вас пульнём. Ну, я тут ужо трымаю палец на чырвонай кнопцы. Гэта як бы таксама яго стыль камунікацыі, як бы, але большая частка выказвання на акурат на тое, каб нібыта, што ён хоча быць крыху збоку. Да? Зразумела, што якбы не можа быць збоку,
Але прынамсі у публічнай камунікацыі, которую ён даносіць да беларусаў, кажа, што ніякай вайны не будзе. І не стреляць мы, і стреляць мы нічым не будзем. Толькі ў тым выпадку, калі хтосьці там да нас, да? А і мы ўжо будзем адказ. Але так, як бы, імкненне, каб крыху адбудавацца. Ну і зразумела, другі важны фактар – это эканамічны рост. Мы ўсё ж такі не будзем хаваць той факт, ну, доходы растуць хутка у Беларусі. Пікі эканамічнага, так сказаць, спажывецкага аптымізму. Таму, я думаю, шмат адыграў. У яго засталася проста палітычная праблема. І гэта палітычная праблема, што ён лінія падзелу беларускага грамадства. Ён раздзяляльная фігура. І гэта таксама прычына, чаму как бы хочацца штосьці зрабіць, как-то зрабіць некую сваю экспартную версію, да, што пры тым, як ён адыграў вайну і як ён як эканамічна расце Беларусь на фоне таго, як дзве найбліжэйшыя краіны суседкі Беларусі, да, знішчаюць адзін адну, ну, как бы ён выглядае прям какой-то вельмі мудры мужык, да? І, канешне, як бы ён мог бы мець яшчэ больш, но ён утыкаецца ў гэтую сцяну, што ён лінія падзелу. І 20-ты год не забыты. І стомленне застаецца. І вось гэта яму вельмі моцна замінае, каб мець большасць. Паводле даследавання Інстытуту сацыялогіі ў Менску, напярэдадні выбараў 20-га у Лукашэнкі ў Менску было 24% падтрымкі. Даверу. Як ты думаеш, напярэдадні 25-га года, вось зараз, які ў яго можа быць узровень даверу? Да, прыкладна такі ж сам, больш-менш. Ну, па Менску, зразумела, да, Менск – это свабодны горад, я папрашу. Александр Лукашенко не любіць Менск, Менск не любіць Александра Лукашенко, это ўзаемны працэс, досыць все проста. Таму, але большасці там, канешне, няма, большасці там, канешне, няма. У США ёсць паняцце swing state, да. То бок гэта штаты, якія вагаюцца, за каго яны будуць галасаваць, так, там, за дэмакратаў ці за рэспубліканцаў, і ў апошні момант вызначаюцца сітуатыўна. Вось калі гэтую сістэму спраецыраваць на Беларусь. Вось у нас якія гарады, вобласці былі б за Лукашэнку, якія за апазіцыю, а якія вось так вось да. Хісталіся. Хто ж у нас хістаецца? Менск мы ўжо вызначылі. З Менскам все зразумела, да, это як бы спрадвеку так было. У нас не мала прямо такого, ведаеш, геаграфічнага падзелу, да, ён у нас звязаны просто з набором некіх фактараў, которые уплываюць, якім чынам людзі прымаюць рашэнне, да, таму калі ты з Менску, ну, значыць, да, больш-менш зразумела. Ну, конечно, то, што ты з Менску, это не так важна, як бы я зараз патлумачу, да. Ёсць фактары, напрыклад, вышэйшая адукацыя. У Беларусі там да траціны людзей мае вышэйшую адукацыю. Як бы, калі ў цябе ёсць вышэйшая адукацыя, то хутчэй за ўсё ты не прыхільнік Лукашэнкі. Да, калі ў цябе сярэдняя спецыяльная адукацыя, ну, 50-50, да, па-рознаму можа быць. Калі ты з буйнога гораду, то хутчэй за ўсё, да, ты зноў жа, да, больш імаверна, што ты будзеш прыхільніцай ці прыхільнікам дэмакратычнага руху, да? Ці хутчэй наадварот, да, што ты не будзеш падтрымліваць Александра Лукашэнку. Якбы, калі углядзець там на ўзровень заробкаў, да, ці на прыналежнасць да нейкага там, дзе ты працуеш, то хутчэй за ўсё, калі ты працуеш у прыватным сектары эканомікі, то хутчэй ты, імаверна, што ты не падтрымліваеш Александра Лукашэнку. Хоць зноў жа па-рознаму можа быць. Калі ты на дзяржаўным сектары эканомікі, то 50-50, да? Таму, адпаведна, калі сабраць вось у кучу все гэтыя фактары, то можна прыйсці да высновы, што у буйных гарадах, якбы людзі пераважна не падтрымліваюць Александра Лукашэнку. Тобак гэта прямо такія выразна, да? Тобак хто матляецца, да, так сказаць, swing, то гэта меншыя гарады, ці там гарады там да 100 тысяч, умоўна кажучы. А можаш патлумачыць вось гэты парадокс? Таму што выходзіць, што людзі з вышэйшай адукацыяй, з прыватных кампаній, якія відавочна атрымліваюць больш, тобак маюць вышэйшы ўзровень даходаў, ну і адпаведна ўзровень жыцця агулам, што яны больш незадаволеныя, чым тыя, каму рэальна найгорш у Беларусі жывецца, хто зарабляе найменш, хто ў самай горшай сацыяльнай сітуацыі знаходзіцца. Ну і тут важны фактар узросту таксама, да, тобак, умоўна кажучы, хто якбы стары чалавек, старшы чалавек, таксама больш схільны лічыць Александра Лукашэнку класным, таму што гэты чалавек проста праводзіць досыць шмат часу перад тэлевізарам, да, якбы, і таму якбы пераймае досыць шмат інфармацыі адтуль, і таму больш схільны захапляцца дзеяннямі дзеючай сістэмы.
Парадокс досыць просты, я думаю, што людзі багацейшыя, людзі з большымі прыбыткамі, яны маюць большыя патрэбы самавыказвання, маюць большае ўяўленне аб тым, як павінна выглядаць сістэма палітычная ў краіне. То бок яны маюць большы запыт. Але зноў ж, да, я думаю, што тут важна зрабіць адну зноску. Вось у гэтым наратыве, который я зараз сказаў, што вось там больш схільны да гэтага, больш схільны да гэтага, варта разумець, што ў любым разе у іншых пластах як бы ёсць досыць шмат людзей, якія не захапляюцца сённяшняй сістэмай. І гэтую групу, напрыклад, найлепш разумеў, напрыклад, Сергей Ціхановскі, да? То бок вось гэта гэта сацыяльная незадаволенасць, которую ён працягнуў праз усю сваю досыць кароткую кампанію, да? Але працягнуў, як бы яна туды была арыентаваная. І на гэта ўплывала, што ось велізарная колькасць людзей працуе ў дрэнных умовах фінансавых і хацела бы зарабляць больш, але не можа. І нават цяпер, да, калі ты пабачыш, што многія заводы там працуюць па 2-3 змены, все, нібыта все павінны шмат зарабляць, ну шмат дзе людзі все адно мала зарабляюць. А ты ўвогуле дапускаеш магчымасць пры пэўных абставінах вось такога галоднага бунту ў Беларусі, так? Калі проста няма што есці умоўна і людзі выйдуць на вуліцу. Ўвогуле магчымая тэарэтычна такая сітуацыя ў Беларусі? Мне падаецца, што ніхто яе не дапусціць, як бы, сітуацыі галоднага бунту, да? То бок Александр Лукашэнка не дапусціць, адпаведна, Расія будзе імкнуцца не дапусціць гэтай сітуацыі. Таму мне ў гэта слаба верыцца, да, што будзе нейкі галодны бунт і так далей, ну то как-то гэта, ведаеш, з метадзічак дэмакратычнага руху нулявых гадоў, да? гэтыя вераванні, міфы, легенды і паданні, да? Як бы дэмакратычны рух, як бы мне вельмі цяжка гэта сабе ўявіць у сваёй галаве, што будзе вось. То калі будзе рэвалюцыя, яна будзе каштоўнасная менавіта. Не, нам начасткова будзе і такая. То бок у любым разе ёсць вялікая колькасць людзей, которые не задаволены сённяшнім станам эканамічным, да, як бы. І таксама што цікава, дарэчы, калі пачытаць прапагандыстаў, у іх таксама некаторых ёсць вось гэты момант разумення таго, што у людзей ёсць пачуццё сацыяльнай напружанасці паміж тымі, хто мае ўладу і хто не мае ўлады. Там, напрыклад, беларусы не любяць чыноўнікаў. Вот прям моцна не любяць чыноўнікаў, да, як бы. Ну, таму што ніхто не бачыць, што яны робяць. Да, да. І ёсць пачуццё, што яны несправядліва нешта зарабляюць, да, як бы вось гэты момант, который вымушалі, ну як так, да, там яны сябе прэміальны выпісваюцца, я тут працую. Адпаведна, канешне, гэта фактар, который ну вось моцна ўплывае, да, там, ну, што можа быць нейкі сацыяльная незадаволенасць, да, і магчыма ў 20-м годзе, да, это любяць звычайна, ну, усе сацыяльныя групы, канешне, малюць свае карцінкі, да, там, як бы айцішнікі малюць сваю карцінку, там прыватны сектар сваю карцінку, жанчыны малюць сваю карцінку, што было ў 20-м годзе, да, як бы мала хто малюе карцінку вось гэтых груп. Але чым быў адметны, то бок менш багатых, да, менш заможных ці там менш, ну, умоўна кажучы, каторых заробак там даходы ніжэй за сярэдні. Ну таму што іх няма публічных спікераў гэтых людзей. І таму пра іх гісторыю мала расказвацца, але калі паглядзець, сярод палітвязняў такіх людзей немала. На захадзе сацыёлагі з дакладнасцю да 1% прадказваюць вынікі выбараў. Вось калі б у Беларусі дазволілі незалежную сацыялогію, вы б маглі прадказваць так? Насамрэч, это ж банальны інструмент, да, як бы у нас гэта крыху ёсць уяўленне аб тым, што гэта какое-то штосьці складанае. Як бы я магу зрабіць так кароткі гістарычны экскурс. Як гэта ўсё паўстала? 100 гадоў таму у Злучаных Штатах былі выбары. Вот быў там кандыдат Рузвельт і быў там кандыдат нейкі чалавек, імя чыё мы ўжо забылі, і яно ўжо не релевантна для нашай, у прынцыпе, гісторыі. І гэтаму чалавеку, который быў канкурэнтам Рузвельта, усе прыпісвалі перамогу. Таму што все думалі, што тады адбываліся такія пытанні, которые называюцца саламяныя пытанні, straw polls. Сэнс яго зводзіць да таго, што ты падкідваеш салому, у які бок наляці, значыць, туды вее вецер, да? І ў прынцыпе газеты, буйныя медыя займаліся тым, што яны рассылалі сваім чытачам лісты, каб вы расказалі нам, за каго вы будзеце галасаваць, і мы на падставе гэтага будзем прымаць рашэнне, хто як бы хто хутчэй за ўсё пераможа. В принципе, СМИ так само в Беларуси этим подобным занимались в 20-м, да, как бы оттуль пошел мем про 3%. Вось. А пытанки на сайтах, нагадаю. Да, да, да. И тогда это робило выдание, по-моему, Literary Digest оно называется. Да, и сенс его заводил так, что они предсказали перемогу конкурента Рузвельта, да, с республиканской партией.
У той час з'явіўся чалавек, якога звалі Джон Гэлап. Якби сама назва паказвае, што якби, гэта чалавек, які пасля стане галоўнай асобай. І ў апытанні газеты гэтай там нібыта пару мільёнаў чалавек прыняло ўдзел. Джон Гэлап зрабіў, якби, прыдумаў сістэму, па которой ён апытаў толькі 5 тысяч чалавек з усіх, ва ўсіх штатах, да? Которые показали, кто пераможе на выборах. И он показал, что велізарную перамогу атрымае акурат Рузвельт. И в выніку Рузвельт перамог. И, адпаведна, гэта, якби, пасля, якби, Джон Гэлап поверил у себе, якби, и шмат чего іншага там выдумлял, да? Але по сутности, это спасало вот этой системой, каким чином ты можешь крыху больше меж доведаться. У выпадку Беларусі яна мае процьму хібаў, да, якби, там, праблемы з будовай выбаркі, да, праблема з тым, што ты не можаш хадзіць па вуліцах, да, фактар страха і так далей. То бок гэта ўсё, калі гэтыя фактары прыбраць, якія перадусім палітычныя, тэхнічныя, то гэта можа зрабіць табе ледзь не інтэрн. Таму што ўсё, што табе больш-менш трэба, гэта проста чалавек, які разумее, як гэта ў тэорыі працуе. І каб ён хадзіў па вуліцах і за шакаладкі ўгаварваў людзей расказаць, якбы, што адбываецца. Зразумела, што, канешне, там знойдзецца аматары тых, хто скажуць, ну, якбы, вот, там был выбар 16 года, которые там прадказвалі, што хутчэй за ўсё Трамп не пераможа. Ну, акурат, якбы, акурат апытанні паказвалі, што Трамп хутчэй за ўсё не пераможа, да, і імавернасць ўсё адно была, што ён пераможа, і ён у выніку перамог. І гэта тады было звязана, што некаторыя групы саромеюцца прызнавацца, што яны за Дональда Трампа. Ну і, в прынцыпе, у Александра Лукашэнкі ў 20-м годзе была досыць падобная сітуацыя, да, людзі саромеліся прызнавацца, што яны за яго. Але таму, калі уявіць сабе сітуацыю, у якой няма ніякіх абмежаванняў, гэта не rocket science. Тут все досыць прозаічна. Калі мы нарэшце ўжо пабачым рэлевантны рэйтынг беларускіх палітыкаў? Я не думаю, што мы пабачым яго ў бліжэйшы час і бліжэйшы. Чым складанасць яго стварыць? Не, фактар страху. То бок, калі значна частка палітыкаў з'яўляецца тэрарыстамі, экстрэмістамі фармальна, да? Ну, як можна хіба пытацца пра іх? Досыць абмежаваныя магчымасці, да? Таму можна выкручвацца нейкім чынам, ствараць кейта проксі-пытання, да? Пытанні, которые паказваюць, наколькі там людзі схільныя да таго ці іншага. Але, па сутнасці, да і навошта? То бок, што гэта зменіць, да? Якби, мы не ў стане выбару. Выбару завтра не будзе. Таму, якби, праблем... Якби з гэтым звязаных, вот, што вот, мы чагосьці не ведаем, ну, тым больш між медавылучна, не? А можаш назваць самых папулярных апанентаў Лукашэнкі ў грамадстве? Вось за гады незалежнасці Беларусі. Ну, першы нумар, зразумела, Бабарыка. То бок, ну, адпаведна, Ціхановска, да, то бок, што ён, яна, па сутнасці, забрала ягоныя працэнты. То бок, гэта першы нумар, відавочны. То бок, гэта большасць. Хто набіраў больш, чым Лукашэнка, да? Я думаю, што моцнай кандыдаткай была Караткевіч. Ты думаеш? Ну да, ну чвэрць яна набрала. Не, яна набрала нармальна, яна набрала досыць. Ты ўпэўнены ў гэтым? Да, да, гэта можна не сумнівацца. Гэта міф нашага асяроддзя, што вось яна какая-то такая. Все было зроблена досыць добра. Вось гэтыя касцюмы яны незразумелыя, якбы яны наратывы. Яна набрала... Давай так, яна набрала больш, чым Мілінкевіч? Больш. Ты сур'ёзна? Сур'ёзна, в этом няма ніякіх сумнёваў. Яна набрала больш. Яна выглядала роўна так, як павінна была выглядаць у той гістарычнай. Насамрэч, калі б частка апазіцыі не гаварыла ўвесь час пра байкот у 15-м годзе, яна набрала бы яшчэ больш. То бок яна была моцным кандыдатам. Людзі былі, каторыя не хацелі Александра Лукашэнкі, яны прыходзілі і галасавалі за яе. Вось і ўсё, досыць празаічная гісторыя. Вось, гэта нумар два, да? Ну, Мілінкевіч, зразумела. Ну, гэта, как бы, іншы перыяд. Тых, хто ўдзельнічаў у 10-м годзе, складана сказаць, таму што іх было 50, да, і таму яны як бы пластом размазаліся, да, таму для таго іх всіх і зарэгістравалі, каб яны ўсё размазалі паміж сабой. Ну, там былі моцныя кандыдаты. Ну, мне вельмі не падабаецца Санікаў, да, ну, ён моцны кандыдат. А чаму табе не падабаецца?
Сім. Ми можемо проїхати далі, да? але, да, тепер, так сказати, похвалим. Ні, ну це зрозуміло, ну, біографія. Білорусі любить біографії. Якби його є пригожа біографія, якби його була б більш-менш сформована ніяка команда. Тобто ён, ну, зрозуміло, що якби його на ті люди, які були в ягонай команді, да, якби у 10-м годзе уже там більшість, певна, не вельмі там захоплення ад яго, да. Тому што ж казаць пра мяне. Але быў ён моцным кандыдатам. Таму вось неяк так, я бы сказаў. Ну, Зенон Пазняк, там, ну, гэта ўжо далёкая эпоха. Гэта ўжо было даўно і не да канца зразумела што. Таму вось. А можаш апісаць вобраз палітыка, які прываблівае беларусу? Крэпкі хазяйственнік, паспяховы банкір, інтэлектуал, афіцэр. Не, ну, вобразаў тут шмат, да, ты назвала, і з кожным з іх можна гуляць. З кожным з іх можна гуляць. Таму можам крыху пагутарыць пра Бабарыку, да, якбы, як прыклад, да, на яго абапірацца. Таму што вось ты назвала афіцэра, ну, это крыху іншая байка, да. Я таксама думаю, што там можна гуляць, да, якбы, але крыху іншая. Па сутнасці, гэта крэпкі хазяйственнік, але сучасны. То бок, гэта выразна заігрыванне з прыватным сектарам эканомікі. Гэта пачуццё мадэрновасці. Плюс гэта пачуццё, ну, нейкай крэпкасці, да, якбы, ну, здаровы мужык такой. Ну, салідности. Ну, беларусы хочуць бацю. Беларусы, вот, гэты бацю ўжо не падабаецца, трэба новы бацю. І ён вось у гэта прям вліваўся, да, якби. Я думаю, пачуццё інтэлігентнасці беларусы хацелі, да, вось. Беларусаў ёсць запыт велізарны на пачуццё нармальнасці. Мы хочам такое, што абсалютна нармальнае, класнае, можа, не выпендрёжнае, да. Ну, от, чтобы я побачу і сказав, нормальны чел, да? Вот ось гэта хацелася, ось гэта хацелася, ось гэта... Я хачу, каб я хадзіў на працу, мне не было там страшна перед маім начальствам, да? Я хачу, каб маю краіну нормальна кіравалі. Гэта не значыць, што участкі, вось гэта ёсць таксама міф пра дэмакратычнага руху, пра парламенцкую республіку, што беларусы там хочуць парламенцкую республіку. Я не верю, што беларусы хочуць парламенцкую республіку. Беларусы хочуць мець выразна, куда ты передаеш уладу. І вот быў адзін, цяпер другі, можа быць, будзе трэці і гэтак далей, да? І яны ўжо могуць крыху адрозніцца самі па сабе. Але беларусы не хочуць слабага лідара. То бок вось ёсць вось гэта пачуццё, што вот, там мы хочам там умоўна кажучы, там парламент і так далей, там можа слабейшая роля прэзідэнта. Да, канешне, тыя ролі, которые цяпер у прэзідэнцкай пасады, яны не прымальныя, таму што якбы у цябе проста ў канстытуцыі прямо запісана, што ў цябе дыктатура, да, якбы. Але якбы хацелася б усё адно мець какое-то выразнае разуменне, хто бацька. Альбо маці, да? Ну, пакуль што якбы хутчэй больш бацька. Якбы так выпало, да? Я хутчэй асуджаю гэтую практыку, але расказваю, як гэта людзі сабе уяўляюць. Таму, калі ты шукаеш такіх людзей, ну, ты назвала афіцэра, ну, сахащык таксама ж туды ўпісваўся. Зразумела, што ён, ну, ўсё ўжо, па сутнасці, завершыў сваю палітычную кар'еру, але патэнцыйна ён туды заходзіў досыць моцна. Таму вось нармальнае, сучаснае, таксама каб кантраліраваў, каб паважалі людзі, пачуццё бяспекі даваў, дабрабыт важна, да? Ну, то бок таксама, што, канешне, у Бабарыкі вось гэты быў акцэнт на дабрабыце, да, што было пачуццё, што вось, ну, это часта, да, у палітыцы, калі мы бачым багатага чалавека, мы думаем, што ён можа адпаведна для краіны прынесці шмат багацця. Это досыць распаўсюджанае ўяўленне. Таму вось как-то вось яго было пабудавана, і з гэтым можна штурмаваць. Я хочу прыўзняцца з табой над нашымі звычайнымі паўсядзённымі праблемамі і пагаварыць пра будучыню. Як штучны інтэлект зменіць свет? Па-першае, трэба пачаць з таго, што штучны інтэлект – это ідэя, которая цяпер толькі прагрываецца. Да? То бок не сказаць, што он прям цяпер моцна ўплывае, да? Все пра яго кажуць. Але ён яшчэ толькі пачынаецца, да, якбы тое, што мы пабачым там праз 3-4-5 гадоў будзе нечым вау, але гэта пакуль што не адбываецца цяпер. І як прыклад, я думаю, можна браць тое, што адбываецца на вайне.
Таму што ў прынцыпе шматлікія шматлікія тэхналогіі па сутнасці яны развіваліся акурат падчас вайны, да, як бы і камп'ютар першы там нямецкі там Z3 это было падчас вайны пабудавана, нямецкая там, брытанская дэшыфравальная камп'ютар таксама быў пабудаваны падчас вайны. Таму вось на прыкладзе Украіны, Расіі можна бачыць, што адбываецца. То бок зараз што цяпер самае важнае, што абмяркоўваць, да? Людзі часта любяць казаць пра нейкія дроны, там летаюць, што-то глядзяць. Самае важнае, да чаго цяпер хочуць прывучыць штучны інтэлект, што ён будзе мець доступ да велізарнай колькасці інфармацыі, которая ёсць у цябе, і дзякуючы гэтаму падказваюць табе, то бок якое рашэнне трэба прыняць. Ну это называецца звычайна decision support system. Умоўна кажучы, ён падключаны да ўсіх тваіх пушак, і ён бачыць, дзе што трэба памяняць у іх. І дзякуючы гэтаму ты маеш магчымасць лепш пабудаваць нейкую ўласную лагістыку, да? Што якім чынам дастаўляць запчасткі і так далей. Ці напрыклад, ён табе падказвае, вось ён нешта адсканіраваў поле і падказвае табе вось туды накіроўваць такую ракету. Не накіроўвай туды дарагую ракету, таму што так ты змарнуеш ресурс, а накіроўвай туды таннейшую ракету. І дзякуючы гэтаму ты ўвесь час становішся больш эфектыўным там на 10, на 20, на 30%. І калі ты как бы кумулятыўна цягам часу ты перамагаеш. Дзякуючы гэтаму, калі у вас роўны ресурс, таму што табе нешта падказвала правільна, да, як бы. І там праблема, з якой многія сутыкаюцца ў будучыні, ужо как бы адчуваецца, што ты павінен перадаваць наогул паўнамоцтвы ледзь не ўсіх кампутараў, таму што як бы штучны інтэлект разумней за цябе. Калі ён кажа табе накіроўваць ракеты, і ён таксама дапускае памылкі. Але ён дапускае менш памылак, чым дапускаеш ты. Таму як бы досыць лагічна, што гэта гісторыя будзе працягвацца, яна будзе станецца больш папулярнай. У нашым выпадку, як гэта будзе адбывацца, ну гэта таксама на прыкладзе прадпрыемства, да, эканомікі, як яна працуе. Калі штучны інтэлект збірае ўвесь час інфармацыю пра там нейкі даты, да, базу дадзеных, будуе вакол таго, што ў цябе там адбываецца на прадпрыемствах, то яно табе падказвае нейкія больш эфектыўныя рашэнні. Адносна гэта. І, канешне, праз некі час хтосьці скажа, ну, рэгора ступені гэта неэфектыўнае рашэнне для гэтай сітуацыі. Таму наста, я бы тое парэкамендаваў зрабіць інтэрв'ю з кімсьці іншым. І вось гэта ёсць асноўнае, як бы тое, што людзі многія чагось сцерагаюцца ў выпадку штучнага інтэлекта, што некаторыя людзі стануць нерелевантнымі. А мне таксама цікава, знаеш, чалавечы фактар. Вось ёсць адчуванне, што ты ўжо сказаў пра тое, што штучны інтэлект разумнейшы за нас, і што людзі пачнуць дэлегаваць яму ўсе рашэнні па жыцці, куды пайсці на працу, што паглядзець, што пачытаць, што зрабіць, якое рашэнне прыняць. То бок проста тваё жыццё будзе жыць штучны інтэлект, таму што ён разумнейшы, ён прыме лепшае рашэнне, чым ты. Як гэта зменіць нас, людзей? Ну, напрыклад, раней рэлігія грала такую ролю, да, казала табе рэлігія там як жыць, там, колькі дзяцей мець і так далей, да? Таму што была некая такая этыка. Зараз, магчыма, будзе іншая этыка, да, эфектыўнасці, што трэба прымаць найлепшыя рашэнні і так далей. Ну, я ставлюся да гэтага спакойна, хтосьці будзе прымаць рашэнні, сыходзячы з уласных інтарэсаў, хтосьці будзе слухацца, як бы. Ну, я, напрыклад, калі размаўляю з чатам GPT, я не абавязкова слухаюся, як бы, кожнае ягонае рашэнне. Там... Ну, ён пакуль што ў зародкавым стане. Да, ён будзе развівацца, безумоўна, будзе развівацца. Большасць людзей нават не разумее, якім карыстацца, да, і тому што, як бы, ён можа цяпер шмат чого рабіць, да, як бы, малюнкі тыя маляваць, яшчэ штось. Ці можна сказаць, што на вяршыні нейкай сацыяльнай піраміды апынуцца людзі, якія першымі асвояць выкарыстанне штучнага інтэлекту? Так. Асабліва гэта будзе, я думаю, касацца, тычыцца розных краінаў. У тым сэнсе, што ў некаторыя краіны гэта тэхналогія будзе прыходзіць першымі, яны будуць становіцца больш эфектыўнымі, а краіны, которые недаразвітыя, яны будуць становіцца горшымі, таму што яны не будуць паспяваць прыняць многія рашэнні, которые прапаноўвае штучны інтэлект. Пры тым, што ён ж будзе сам па сабе дарагі, да, як бы ў некаторых беларускіх малых гарадах не ставяць банкаматы, таму што касір танней. І таму, як бы, у нашым выпадку таксама магчыма, што некаторыя рашэнні там штучнага інтэлекта не будуць прымацца, таму што яны будуць дарагімі. Таму што там трэба шмат плаціць за электраэнергію, ці трэба будзе купляць нейкія праграмы і так далей. І таму многія людзі падумаюць, мы і так справімся, да? У той жа час іншыя краіны будуць становіцца больш эфектыўнымі, як бы, там на свае гэтыя 10-20-30%, як я сказаў, і будуць становіцца багацей. Як ты думаеш, якія прафесіі знікнуць першымі з-за таго, што прыйшоў штучны інтэлект? Можна рэзаць публічных людзей, таму што чат GPT скажа лепш, чым рэгора ступеня.
і задасть питання легш, ніж у нас народ, з усією повагою. Да? Оператори, може бути, менш потрібні. Да? Нарізку, якийсь монтаж зробити. Штучний інтелект першоосновує досить добре. Тому шмат які, я думаю, професії будуть під погрозою. Да? У некій ступені таніше професія не знаходиться у більшій безпеці, тому що їх тяжіше буде замінити, тому що люди тані. Як ти думаєш, це залишиться в будучині інститут сім'ї? Ну, він відовочно стане іншим. Тобто не варто чекати, що люди знову почнуть масово жениться і масово народжати дітей. Тобто ця історія вже не повториться. Тобто ми як зайшли ось у цю історію, що люди виходять там у шлюбний узрост пізніше, да, і народжають менше, то якби, ну, тут і буде рухатися. І з цягом часу воно якби, просто буде займати ніякі інші форми, там, зустрічі сім'ї, да, всі були збираються разом. Ну, якби, ну, це дуже смішно, але поскільки у былих є якби, супольні діти, то вони обов'язані збиратися разом. І, звісно, ми будемо більш-менш рухатися в цю історію, коли ти приходиш, от мій були один, другі були, якби, була, ось наші супольні діти, а це діти другого шлюбу. Ну, у них такі, да, зустрічі там, на Новий год будуть. Як ти думаєш, коли у Білорусі буде критична ситуація з народжальністю? Де вона вже наступила. Ну, прямо зовсім мало народжається. У Мінську узровень фертильності, да, кількість народження на одну жінку, він вже менш за один. Так що, ну, просто зараз на узровні там, всієї країни там крихку ситуація полепше, тому що у вісках люди більше народжають, ніж у городах. Але агулом ми вже все, ми вже там, ми вже приїхали. Як ти думаєш, коли ми досягнемо ось цього критичного пункту, коли кількість молодих людей, її буде просто недостатково для того, щоб утримувати велику кількість пенсіонерів? Це залежить від субсидій Росії, якби, скільки вони готові виплачувати. І тому, відповідно, коли готові виплачувати стільки, скільки тепер, то ще може воно проіснувати. Але варіанту тут немає. Тобто, це в будь-якому разі історія йде до кінця. Тому що ну, не потрібно ніякі види. Да? Тобто, раніше 20-30 років тому кількість якби, людей у працездольному зрості, вона порівняльна до людей у непрацездольному зрості, да, там, дітей чи пенсіонерів, ну, їх було більше. Їх було просто більше ось цих людей. Да. Тепер їх менше. І, відповідно, це далі там, скатується якби, ситуація в той, що про некий час ну, нема можливості це все фінансувати. Плюс раніше то було шмат дітей і мало пенсіонерів, тепер якби ситуація інша, да? Тому що якби мало дітей і шмат пенсіонерів. Тобто якби у тебе нема навіть надії, да? Тобто раніше у тебе була надія, що прийдуть некі нові люди, але нові люди не прийдуть, якби зараз народжає наше покоління, яке народжає зовсім мало. Тому я тут не бачу ніяких підстав думати, що як-то можна ситуацію розвернути. Як ти думаєш, скільки з уліком всього цього люди, ну, по-доброму повинні були б виходити на пенсію, ну, щоб максимально відтягнути наступлення ніякого, ну, кризису? Ні, ну, ось цей момент, я думаю, акурат пропаганда могла б взяти, якби, коли я відказую на це питання. Ні, ну, вельми шмат, вельми шмат. Варіанту тут нема. Треба буде повеличувати. Якби, ну, скільки? 70, 80? Ну, кудись. Ну, не 80 вже, ладно, вже не буде. Немає альтернативи. Чому якби, режим, от, ну, вони зараз скончили, да, тобто, мені здається, год назад скончили повищення зросту там, до 58 і 63, ну, тому що інших варіантів нема. Вони в виніку, коли цей режим буде далі, то вони, звісно, знову будуть повищати. А увогалі пенсії залишаться в будучині чи ні, як ти думаєш? Ну, некий обмежований пакет, да, сходити там кудись, купити щось. Але, да, вже тепер це є, що ці пенсії, які сьогодні виплачуються пенсіонерам, ну, вони недостаткові для годного життя. І, відповідно, якби вони будуть становитися тільки горш, тоді ось і все. Це просто некі мінімальні соціальні виплати, які тебе будуть дозволяти там, просто оплатити квартиру, тебе ще щось. А релігія залишиться в будучині? У випадку Білорусі то докладно ні. Якби зрозуміло, що є регіони, де на релігія розвивається легше. Якби в нашому випадку ні, Білорусь зовсім не релігійна нація. Я думаю, що таких лічб, я думаю, публічної простори нема. Але наскільки, коли я не помиляюся, це називається покликаннями, да? Кількість святаров нових, які приходять, становиться святарами. Ну, їх амаль нема. Їх прям вельми мало в Білорусі. І це виразний показник, що люди не зв'язують себе з релігією.
Таму, канешне, ну, паколькі нам у любым разе трэба неяк жаніцца, ну, паміраць і так далей, то, канешне, трэба кудысь заходзіць, да, ў царкву, как бы, таму што ёсць справы важныя. Як бы гэтага не пазбегнуць. Таму будзем туды вось па такіх нагодах хадзіць. Але прям веруючых людзей не, у Беларусі іх мала. А ты вернік? Калісьці быў. Уже не? Уже не. Як ты думаеш, чаму Беларусь у антылідарах рэйтынгу рэлігійнасці? Савецкасць вельмі шмат паўплывала. Я думаю, што... Просто нават іншыя савецкія, постсавецкія краіны, там вышэйшы ўзровень. Да, да. Ну і плюс, я думаю, што у нас ўсё-такі мадэрновае грамадства. Вось гэта важны фактор, да, то бок у нас шмат у чым вось эта савецкасць наклалася на мадэрновасць. Ну, прыклад, да, як бы зараз не будзем мы кагось там абражаць, но вось калі паглядзець на краіны, которые часта называюць краіны ўсходняга партнёрства, это то бок Беларусь, Украіна, Молдова, Грузія, Азербайджан і Арменія, то Беларусь там насамрэч самая еўрапейская і самая мадэрновая. І адпаведна таму вось гэта накладваецца, што наша мадэрновасць на вот тое ж савецкія ранейшыя рэчы, што мы не рэлігійныя. У многіх заходніх краінах, ну, даволі спакойнае стаўленне грамадства да лёгкіх наркотыкаў, так? Як ты думаеш, гэта окей, што грамадства рухаецца ў гэтым кірунку? Ну, канешне, калі бухло можна спажываць, то чаму нельга курнуць, як кажуць. Не, як бы шыракаючы, я бачу адзіну засцерогу цвярозую, да, як бы, которая выказаецца, што ну, у грамадства, каторых любіць выпіць шмат, ну, всё ж такі, пэўна, не трэба легалізоўваць, таму што як бы не трэба накладваць праблему на праблему, да? Жадна не вырашае другое. Да, як бы гэта як бы ну, как коэфіцыент, но толькі пагоршыць агульны стан, да? І гэта адзіны аргумент, які я бачу больш-менш адэкватны ў выпадку там легалізацыі ці нелегалізацыі лёгкіх рэчываў. А так, з пункту гледжання як бы медычнай, да, ну, курыць. Ну, хтось любіць піва. Ну, я шыркаю, от я нагалом чого не люблю ўжо. Ужо некі час і не піва папіць, не пакурыць цыгарэты, а з наркоткамі я ніколі не сябраваў, да, таму как бы мне тут досыць складана казаць, да, но з другого боку як бы ну, що п'янства, што ли, лепш, ды, па-моему, горш. Як ты думаеш, што трэба, каб Беларусь стала багатай? Даць людзям развівацца, да і ўсё. Не, беларусы топ. Якбы беларусы вялікая нацыя, вялікая нацыя. Якбы калі даць людзям магчымасці спакойна зарабляць, спакойна развівацца эканоміцы, каб ніхто нікога не баяўся, я думаю, эканамічны рост будзе вельмі хуткі. Падабаецца відэа, стаўце лайк, так больш беларусаў змогуць пабачыць нашы гутаркі ток. А калі хочаце падтрымаць нашу каманду, то цісніце на кнопку супер дзякуй проста пад гэтым інтэрв'ю. Мы будзем вам вельмі ўдзячныя. Дзякуй, што вы з намі. Раскажы, дзе мы зараз знаходзімся і чаму ты мяне сюды прывёў? Я прывёў цябе сюды, таму што тут мы можам пачаць расказваць гісторыю пра адну з найвялікшых постацяў у беларускай гісторыі, Марыю Магдалену Радзівіл. Таму што я з нейкага часу не толькі палітолог і сацыолог і гэтак далей, ютубер і тіктокер, але я таксама цяпер і гісторык. І мы разам з Сашам Івульным запусцілі ютуб-канал «Гэта топ». Падпісвайцеся. І таксама мы з Паўлам Ацукевічам робім ініцыятыву «Мальдзіс». Гэты будынак, гэта будынак, які набыў ейны бацька Ян Завішам. Ён быў звычайным беларускім мужыком, ну, крыху багаты быў. Ён быў буйным землеўласнікам, ён жыў у Кухцічах. Цяпер гэта каля Менску гэта цяпер, да? Наполеон ордэна вот ёсць карцінкі, дзе яны паказваюць, як Кухцічы выглядаюць. І ён пасля пераехаў сюды, ён ажаніўся з полькай. Ян Завіша набыў гэты будынак, і менавіта тут у сваім дзяцінстве жыла Марыя Магдалена Радзівіл да таго, як яна ажанілася, калі ёй было 19. Але самае важнае, што менавіта ён прывучыў яе да любві да Беларусі. Ён браў яе часта ў свае экспедыцыі па Беларусі, ён быў там археолагам, яны вывучалі, што тут было да Літвы, да, у Беларусі. І ён навучыў яе размаўляць па-беларуску, бо ён сам быў беларускамоўным і шмат інвеставаў у беларускую культуру, у беларускую этнаграфію, падтрымліваў школы і гэтак далей. Але самы галоўны ўнёсак, як да, ну, это, канешне, всё важна, але самы галоўны ўнёсак гэта то, што ён бацька Марыі Магдалены Радзівіл. А яна ў сваю чаргу найбуйнейшая беларуская філантропка. То бок яна выдатковала як мецэнатка найбуйнейшыя сумы параўнальна, пэўна, з усімі людзьмі,
хто калі-небудзь інвеставаў беларускую культуру. Яна фінансавала у тым ліку нашу ніву праз выдавецтва, беларускае выдавецкае таварыства, якое тады сакратаром там быў Янка Купала. І калі вы адшукаеце, напрыклад, «Вінок» Максіма Багдановича, ягоную першую адзіную кніжку, якая была выдадзена, то яна была выдадзена акурат за грошы Марыі Магдаліны Радзівіл. І калі вы адчыніце, напрыклад, кніжку «Вінок», то на першай старонцы вы пабачыце лебедзя. Гэта герб роду Завішаў, адпаведна, да якога яна прыналежала. А чым я начапляю менавіта цябе і чаму сёння? Чаму ты сёння вырашыў пра яе расказваць? Я думаю, што яна важная з пункту гледжання сённяшняга дня тым, што яна разбурае некалькі важных міфаў, якія былі пра Беларусь таго часу. Я думаю, адзін важны міф адносна таго, што все беларусы хадзілі ў лапцях, саламяных і так далей, грашэй не было, не было культуры. Яна была супер-топ-арыстакратай, да? Яна была адным з найбагацейшых людзей таго часу ў Расійскай імперіі. І безумоўна тое, што яна вызначала сябе як беларускай, ну гэта ламала вось гэты вобраз лапцей. І другі важны фактар, я думаю, чаму менавіта сёння мы пра яе размаўляем, таму што яна ламала гендэрны стэрэатып, што, маўляў, у жанчын не было месца, як бы ў беларускай гісторыі і так далей. Ну вось акурат яна была прям вельмі буйной фігурай. З другога боку, гэта ўсё адно ж гісторыя пра гендерную нероўнасць, таму што яна, калі б яна была мужчынам, то яна была бы бацькам беларускай незалежнасці, яна была бы кіраўніцай БНР, таму што яна приналежала да найбуйнейшых радоў таго часу, яна мела найвялікшыя фінансавыя ресурсы, якія ніхто тады не меў. Яна стасавалася, размаўляла як бы, з усімі палітычнымі, грамадскімі дзеячамі таго часу, медыйнымі дзеячамі. Яна інвеставала ў школы, таварысты цвярозасці, выдавецтвы. Это не толькі вось выдавецтва Нашаніўскае, это таксама «Загляне сонца ў нашага конца». То бок у яе было вельмі шмат розных праектах, которые яна падтрымлівала і падтрымлівала вялікімі грашыма. Па сутнасці, незалежніцкі рух, дзякуючы ёй у нейкай ступені фінансавай выжы. Дзе мы зараз? Цяпер мы знаходзімся побач з касцёлам Святога Крыжа. Гэта адзін з найбольш папулярных польскіх касцёлаў у Варшаве. Тут, напрыклад, знаходзіцца сэрца Шапена. Але для нас важна тое, што тут Марія Магдаліна Радзівіл жанілася першы раз. Тут таксама пахаваны Ян Завіша і маці Марії Магдаліни Радзівіл, і на сестра так само тут знаходиться. Але вона тут женилася на графік російським. І це крыху про те, як вона стала багатой. Тому що вона хоч сама була з вельми багатого роду, і вона стала ще шмат дуже багатою, тому що вона женилася з вельми багатим чоловіком, з графом Красинським. І він досить хутко помер, бо він був нашмат старейший за її. І він у виніку помер, тому вона після ще вийшла замуж за Радзівіла, і тому вона в історію вийшла як Радзівіл, хоч насамрэч вона з роду Завіша була за Красінським, і після стала Радзівіл. І другий муж, до речі, він був бідним. Якби перший муж був багатий, другий був бідним, але він так само любив білорусьчину, і вони так шмат жили у Білорусі, тому що тут їх польська еліта не вельми приймала. Тому що це було зв'язано з тим, що вона якби білоруськість підтримувала, так само вона шмат підтримувала євреїв, літовців і так далі. Це у ті часи у Польщі не вельми цінилося. І вона тому шмат часу проводила у Білорусі. Тобто у Кухцячах, у Жорновців, є там свій був вагон, ресторан, там вона притягнула рейки, поставила. Тобто для свого часу це як там вертольотну прицілку, да, організувала. І там вона і проводила амаль увесь свій час. Да, і зараз ми пойдемо ще на наступну локацію, де вона жила у Варшаві. Але, по сутності, поскольку вона ось мала гэтыя проблеми з польською громадськістю, тут вона жила шмат дзе. Якби не тільки у Жорновці, Кухцячах, вона так само жила у Мінську, у готелі Європа спинялася, так само жила в этом домі Абрампольська, это той, который знаходиться побач з Червоним костёлом. І там, здається, зараз нечто з райвиконкама знаходиться, некий будинок офіційний і так далі. Тому ось вона таким чином прожила шмат дзе, а у виніку вона проїхала ще у Германію і загинула, померла досить старой у Швейцарії. Але єйний прах знаходиться тепер у Білорусі, в Золотой Горці. Як гэтый дом Дзенікажа, що означає дом журналіста, зв'язаний з Марією Магдаліною Радзівіл? Насамрэч, просто журналісти люблять аджимати чужие будинки. Ну ладно, зробимо пару кроків. Калі серйозно? Пару кроків назад. Гэта так само правда. Але зробимо пару кроків назад.
Гэты будынак у 900 годзе набыла Марія Магдалена Радзівіл, гэта было яе на асноўнае месца жыхарства ў Варшаве. Тут таксама праходзілі шматлікія беларускія сустрэчы. Гэта было месца беларускага палітычнага жыцця. Тут Раман Скінман прыходзіў, калі ён тут таксама ў Варшаве жыў, Эдвард Вайніловіч, то бок яны ўсе тут вакол гэтага гуртаваліся. І гэты будынак шмат кім аспрэчваецца, таму што шмат хто як бы палякі таксама некі час яе выціскалі адсюль, да, яе тут недалёка, ў прынцыпе, збілі аднойчы. Выціскалі з Варшавы, таму што неяк успрымалі, што яна некі чужы агент уплыву, да. І адпаведна таксама вымагалі ад яе, каб яна саступала камусьці гэты будынак. І яна часткова саступіла некаторым амбасадам. Пасля была вайна, тут шмат што было разбурана. І праз некі час таксама былі суды адносна пасля ўжо як пасля Савецкага Саюза, да, былі суды адносна таго, ці гэта каму павінен належыць гэты будынак. Але ў выніку аказалася, што зараз суды ідуць. Але пасля вайны тут паўстаў дом журналістаў, і адпаведна ён атрымаў гэты будынак у сваё валоданне. Таму, пэўна, гэты будынак ужо нашчадкі Марыі Магдалены Радзівіл сабе не вернуць. Але зараз акурат чым мы займаемся ў рамках ініцыятывы Мальдзіс, гэта мы будзем імкнуцца на адным з гэтых будынкаў ці на некім іншым будынку ўсталяваць шыльду ў дзейную памяць, таму што цяпер беларусцаў у Варшаве досыць шмат. Яна пакінула вялікі след у беларускай гісторыі і ў Варшаве тым ліку. Яна ўсё ж такі тут нарадзілася. У рэйтынгу самых крутых беларусаў на якое месца ставіш Марыю Магдалену Радзівіл? Я думаю, што, канешне, досыць складана параўноўваць людзей у розных гістарычных перыядах, да, таму што там з аднаго зразумела, што там недзе там у часы да ВКЛ, там это Усяслаў Чарадзей, Ефрасіня Полацкая, калі быў ВКЛ, то там пэўна Скарына і Леў Сапега. Пэўна, калі вось браць часы Расійскай імперіі, ну, я думаю, на нумар адзін. А пасля ўжо было 20-е стагоддзе, там, Быкаў і многія іншыя людзі. Так што падпісвайцеся, калі ласка, на YouTube-канал «Гэта топ», на ініцыятывы «Мальдзіс». Закідвайце сродкі на беларускую культуру. 2 плюс 2 – 4, квадрат чатырохкутны, Беларусь вялікая. Што сабой уяўляе сёння сярэднестатыстычны беларус? Ну, ёсць відавочныя рэчы, да, там мужчыны, жанчыны, то бок, ну, канешне, жанчыны, таму што жанчын больш, да, ў беларускім грамадстве. Адпаведна, сярэднестатыстычны чалавек, пэўна, гэта павінен быць жанчынай. Калі казаць пра ўзрост, гэта 40 гадоў, да, мы старое грамадства. Калі казаць пра дарослых людзей, то гэта там пра выбаршчыкаў, да, то гэта 50 гадоў, да, то бок мы зусім старое грамадства. Калі казаць, дзе жывуць беларусы, ну, у сярэднім оно павінна быць недзе у гарадах паменш. Ты ж з Маладзечна, да? Да. Я з Маладзечна. Да, вось я з Салёрска, падобныя крыху гарады. Я думаю, што хутчэй за ўсё недзе ў такіх гарадах, да, хутчэй за ўсё сярэднестатыстычны чалавек жыве, таму што як бы ў любым разе там сіло Цеменск это ну, разам то, канешне, агромную колькасць складаюць, ну, хутчэй за ўсё жывеш ты недзе ў Слуцку, Салігорску, Барановіч і так далей. Недзе там. Вось, калі браецца адукацыю, ну, траціна там недзе, там да траціны мае вышэйшую адукацыю, то бок, хутчэй за ўсё, імаверна, сярэдняя спецыяльная адукацыя у гэтай жанчыны. Ну, адно дзіця зараз все, ну, не все, да, ну, большая сям'я мае толькі адно дзіця, то бок, хутчэй за ўсё, это адно дзіця. Даход так сабе, але жыць можна. А беларускі сярэдні клас, гэта хто? Што вызначае прыналежнасць да яго? Канешне, гэта крыху заходняя канцэпцыя, што гэта вось нейкі там клас паміж беднымі, да, людзьмі і зусім багатымі людзьмі. І гэта людзі, якія вось прымаюць нейкі там важныя палітычныя рашэнні, таму што яны складаюць нейкую вызначную колькасць, да, ўнутры грамадства. То бок яны вырашаюць, хто будзе прэзідэнтам, таму што гэтых людзей вельмі шмат. У выпадку Беларусі не да канца зразумела, да, дзе мяжа беднасці. Да, дзе ты становішся сярэднім класам. І ўсё ж такі сярэдні клас стварае пэўнае пачуццё ўпэўненасці ў тым, да, што ты, умоўна кажучы, там, калі цябе заўтра звольняць, то ты маеш ресурс як бы не працаваць некалькі месяцаў. І нічога страшнага з табой не здарыцца. Беларусы такой магчымасці не маюць.
Таму мне падаецца, што гэта досыць складана сказаць, які ў нас сярэдні клас, да, чым ён, што ён сябе ўяўляе. А наяўнасць там кватэры, машыны, гэта не ёсць прыкмета, што, ну, сярэдні клас. Ну, магчыма, да, ну, дамогся. Да, гэта, ну, гэта ж не тое, што як бы кватэра то ладна, а умоўна, кажучы, ці там вызножка, вызвальненне, да, гэта фактар вось гэты важны момант. Колькі чалавек можа пражыць без працы, ці што чалавек можа сабе дазволіць падчас адпачынку. Чарка і шкварка. Па-ранейшаму галоўныя патрэбы беларусаў? Ніколі не былі галоўнымі патрэбамі беларусаў. Адкуль узяўся гэты міф? Не, зразумела, ёсць запыт на эканамічны дабрабыт. Вось так гэта трэба называць, да? Людзі хочуць жыць у дастатку. І яны заўжды гэтага хацелі. То бок яны хацелі гэта ў 94-м, у 2000-м, і ў будучым будуць хацець. То бок гэта зразумелы запыт, каторы ёсць. З цягам часу запыт павялічваецца. Павялічваецца там да павагі. Я хачу, каб мяне больш паважала палітычная сістэма, з которой я жыву ў адной краіне, ці да пачуцця бяспекі. Я хачу адчуваць сябе ў большай бяспецы ў гэтай краіне. Я хачу мець магчымасць пайсці ў суд, да? То бок гэта ўсё таксама паступова наслайваецца. Як бы, але эканамічны дабрабыт. Ну што, ты не хочаш чарку і шкварку? Я хачу чарку і шкварку. Ну што, мне што зрабіць? Як бы, я не супраць, як бы, можна выставляць. Таму, не, эканамічны дабрабыт – гэта добра. А які сёння ў беларусаў эканамічны дабрабыт? Бедная краіна, вельмі бедная. У моманце, калі эканоміка, канешне, так расце, можа паддавацца, што ўсё класна, да? Што вось, там, 6%, колькі зараз, да, там, у год, 5%. То бы гэта падаецца пачуццё, што вось клас, мы ідзем наперад. З другого боку, ну, 15 гадоў, як бы у нас недзе была стагнацыя, да, амаль 15. То бок эканоміка, па сутнасці, не расла. І людзі адчуваюць, што ну, гэта беднасць. Па сутнасці, гэта беднасць. Чым адрозніваюцца беларусы ад палякаў? Ёсць свае асаблівасці, да, там, напрыклад, палякі там рэлігійныя, да, як бы участка, прынамсі, іх, да, як бы ёсць пытанне абортаў, ці тут ёсць, дэш, ёсць час абмертыкаванне інвітро. І, як бы, гэта апладненне жанчыны штучным чынам, да. Як, эка. Да, вось. Як бы, і тут гэта было вельмі гучная справа, і шмат гэта абмерковалі, і так далей. У Беларусі то ўвесь час было легальна, да, то бок, тут, як бы, тут гэта было такі, дэш, леталі тут, як бы, стрелы, і так далей. Я пасля даведуся, так гэта ўсю дарогу было легальна ў Беларусі, ніхто нічога гэта не абмяркоўвае, да? То бок, гэта, канешне, звязана там з нерэлігійнасцю, у прынцыпе, беларусаў. Таму гэта нас, пэўна, адрознівае ад палякаў. Чым беларус адрозніваецца ад расейцаў? Гэта вялікае пытанне. Лёсам. У нас іншы лёс, што мы самастойная дзяржава, і мы інакш на ўсё глядзім. Адпаведна, мы сыходзім з уласных інтарэсаў, мы не падтрымліваем вайну, таму што яна супярэчыць нашым інтарэсам. Ну, мы, зразумела, больш еўрапейскія, таму што Беларусь – гэта Еўропа, яна культурна і гістарычна звязаная з Еўропай, да, як бы. Тады ж Касцюшка ўсё яшчэ знаходзіцца на легальным становішчы ў Беларусі, да, яго музеі ёсць і так далей, да, гэта я папрашу чалавек, каторы стаіць на супербелага дома, да, у Вашынгтоне. Таму, як бы, ўсё ж такі, ёсць такія рэчы, каторыя, ну, звязваюць нас з заходнім светам, да, таму што мы ў некай ступені частка яго. Таму вось гэтыя рэчы… А менталітэт? Ну да, не, ну мы гаспадарлівыя, А імперскасць? Не, ну нам, дзе нам да імперскасці, я не ведаю, мы как бы… Тут бы сваё бы хоць неяк захаваць, да, тут увесь час, як бы, увесь час толькі губляем, як бы… Таму я не думаю, што мы можам калісьці казаць пра нейкую імперскасць. Ну я разумею, што там часам людзі могуць выпіць, штосьці нагаварыць лішніх, да. Ну гэта всё п'яны бред. Чым беларусы адрозніваюцца ад украінцаў? Ну, мы паўночная нацыя, не паўднёвая. Мы холодныя. Холодныя, спакойныя, ціхія, некантактныя, неканфліктныя. Ну, больш да скандынаваў. Да, то бок вось туды прям, да, як бы, ну, зразумела, што, ну, як бы яны іншыя, да, то бок яны… То бок у іх Лукашэнка бы не змог бы існаваць. Да, як бы зразумела, што як бы яны, канешне, часта апісваюць, як што вот мы бы такое за дзень бы знеслі, да? Такое за дзень не знесеш. Гэта адзін з найбольш таленавітых як бы аўтарытарных кіраўнікоў ва ўсім свеце. Але за дзень такое не зносіцца. Яны, канешне, бы маглі бы гэта змяніць. У мяне акурат на днях была размова з таксістам, украінцам, і
мне сфармулявалася думка, што калі яму тлумачыла як бы у чым розніца паміж беларусамі і украінцамі, ему было цікава, што вось я не магу ўявіць, што беларускае грамадства прымае нябесную сотню ў межах пратэстаў, што беларусы пагадзіліся, што мы павінны ахвяраваць жыццём там 100 чалавек, каб штосьці змяніць. То мне здаецца, беларускай ментальнасці ўвогуле не прымальны ніякі гвалт, не прымальная ніякая смерць, нават дзеля дзеля чагосьці высокага, так, там, дзеля змены рэжыму, дзеля там новай Беларусі ці дзеля чаго заўгодна. То бок, што каштоўнасць жыцця чалавечага, яна настолькі высокая, што яна, немагчыма ахвяраваць ніводным чалавекам. Так яно і ёсць. Адпаведна, гэта звычайна звязваецца, канешне, з узростамі, да, якбы. Напрыклад, чаму ў шматлікіх краінах маладых, да, часта бываць рэвалюцыя, таму што там шмат маладых людзей, да, яны якбы не асабліва не перажываюць адносна свайго жыцця, таму што ім падаецца, што яны будуць жыць вечна. Якбы таму яны ўвесь час прымаюць удзел у рэвалюцыях, калі ў цябе сярэдні ўзрост у грамадстве 20 гадоў, як шмат калі была арабская вясна, гэта вот, в прынцыпе, яна была якбы акурат у грамадствах, дзе такі сярэдні ўзрост. Ну, канешне, людзі не перажываюць, да, якбы яны больш казакі. І адпаведна не думаюць пра ўласнае жыццё. Ну, не то што да, як, ну што для іх гэта не з'яўляецца тут і цяпер найвышэйшай каштоўнасцю, таму што ім падаецца, што так будзе заўжды, што яны будуць жыць. Таму у нас, да, сапраўды мы вельмі чулівыя на ахвяры. Нашы недахопы гэта працяг нашых перавагаў. І наадварот. Таму, такія мы ёсць. Колька беларусаў за бела-чырвона-белы сцяг? Ну, так не скажаш, ну, я думаю, чвэрць якая-небудзь. Нормальна, багата народу. Для такой ідэі, которая фактычна пражыла ў грамадстве, 91-94, да, а пасля фактычна паўгады, да, так, калі нам можна было казаць пра гэта, да, публічна абмяркоўваць гэта, то гэта шмат. Але табе не здаецца, што насамрэч больш, таму што калі, нават напярэдадні выбараў 20-го года Саціва давала 23% падтрымкі сцяга ў грамадстве, бела-чырвона-белага. Але калі сотні тысяч людзей выйшлі на вуліцу, і ў кожнага ёсць сцяг, то ці не гаворыць нам гэта пра тое, што, насамрэч нашмат больш людзей падтрымлівае нацыянальны сцяг. Што ён проста масавы, што ён народны. Да, я думаю, тое, што ты кажаш, это было о пытанні гарадскога насельніцтва. Я казаў пра агульнае, да, пра колькі ўсяго ў краіне, так крыху розныя лічбы. Але я думаю, што важна разумець, што гэтыя людзі, которые в гэтым апытанні і сказалі, што яны за БЧБ, яны і выходзілі на вуліцы. Таму якбы гэта не павінна з'яўляцца. Таму я думаю, што прыкладна такія лічбы, да. Ну, большасць я зусім не веру. Вось у людзей часта не да канца не разумеюць, што большасць беларусаў нават не знаёмыя з нацыянальнай версіяй праекта ідэнтычнасці. То бок яны не чулі шмат пра вось БЧБ, пра пагоні, да? То бок яны вось гэты весь пласт, ён для іх беларуская мова, да, якбы ён нагул невядомы. Да, таму якбы часта вот з'яўляецца там какой-то вось какие-то блогеры, да, которые пасля кажуць: "Я ў жыцці ў Беларусі пражыў там пару гадоў, ў жыцці не чуў беларускай мовы", да? І все прыходзяць: "О, як так? Што ж такое?" Ну, сапраўды чалавек не чуў яе. Так як мы можам сабе уяўляць, што ў гэтай краіне магчыма там беларусізацыя і так далей, калі чалавек нават не чуе. То бок спачатку трэба чалавека пазнаёміць з гэтым, расказаць яму, што гэта такое ёсць, неяк зацікавіць. Калі гэта адбудзецца, ну, гэта тады можа быць далейшы прагрэс. Але забігаць далей я бы не раіў, да? То бок спачатку трэба павольна, акуратна контэнта даць. Бліц. Шрайбман ці Сугак? Абодва. Еўразвяз ці нейтралітэт? О, складанае пытанне. Залежыць ад сітуацыі. Патлумач. Калі мы будзем у той сітуацыі, у якой мы можам далучыцца да Еўрапейскага саюзу, я, пэўна, выберу Еўрапейскі саюз. Я пакуль што гэтай сітуацыі не бачу. Латушка ці Рыжанкоў? На гэтыя выбары я бы, пэўна, не пайшоў. Мэсі ці Раналду? Ой, Мэсі, канешне. Крыш. Я ведаю, што свет дзеліцца на тых, хто за Месі і хто за Раналду. Можаш патлумачыць, дзе праходзіць гэты водападзел? У чым розніца? Не, мне падаецца, што ёсць пэўнае пакаленне, которое палюбіла Крыша ў нейкі момант, і таму яны дагэтуль лічаць, што ён
GOAT, да? Типа найлепшы ўсіх часоў. Мне падаецца, што больш-менш у прафесійнай супольнасці гэта пытанне вырашана на карысць Мэсі. Джорджа Мелоні ці Урсула фон дер Ляйен? Давай, пані Уршуля. Па якім прынцыпе ты зрабіў выбар? Ну, мне бліжэй вось гэтая хадэцкая плыня, якую яна прэзентуе. Я бачу, што ў прынцыпе Еўрапейскі саюз, ён імкнецца да таго, каб падтрымаць Украіну. Ну, і плюс я люблю выканаўчую ўладу. У мяне скептыс адносна людзей, которые працуюць у парламентах і так далей, таму як бы Уршуля. Філіпенка ці Бахарэвіч? Я думаю, што мне бліжэй пэўна Бахарэвіч. Я калі яго чытаў, першыя раманы, мне ён быў бліжэй. Зараз мне складана яго чытаць. Мне зараз нагло складана мастацкую літаратуру чытаць. Я калі я чытаю, я думаю, Рор, ну што ты гэта робіш? Ну гэта ж не прыносіць ніякай карысці, да? Як бы ідзі працуй. І таму я зараз вельмі мала чытаю. То бок я там на адпачынку прачытаў «Па што ідзеш воўча». Да, мне спадабалася. Але, на жаль, мастацкая літаратура ўжо ад мяне досыць далёка. Кніга, якая найбольш на цябе паўплывала ў жыцці? Ну, Караткевіч на мяне нагул паўплываў. Я думаю, па вялікаму рахунку, вось гэты рамантычны вобраз беларускага патрыятызму, ён быў для мяне вельмі блізкі, да? То бок гэта там неяк з пункту гледжання там беларускай ідэнтычнасці. Казаць, калі там ужо казаць пра прафесійнае нешта, то «Why Nations Fail» это другая важная кніга. Чаму беларуская сацыялогія не змагла прадказаць за 20-й год? Таму што гэта рэвалюцыйныя змены, як бы рэвалюцыі, ведаеш, можна так пальцам у неба, як бы. Ну настроі ж не мяняюцца за дзень, за два, за тры. Не, а так, не, настрой павінны былі ўжо даўным-даўно змяніцца. Ну, глеба павінна ўжо была быць падрыхтаваная. Не, насамрэч, то, што ўжо калі пачаўся працэс, там было ўсё відавочна, да, што гэта працэс, да, што гэта прям буйная змена. У весну, там, 20-го, да, ўжо было бачна, што гэта не жарт, гэта штосьці вялікае. А тое, што Лукашэнка не папулярны, дык людзі такія, як я гэта ведалі і раней, ну, вось я гэта ведаў па 15-м годзе. Я гэта памятаю, калі я бачу Караткевіч як кандыдата, і што яна штосьці можа шмат зрабіць, гэта значыць, што зорка Александра Лукашэнкі ўжо сыходзіць. Але калі сацыялогія як бы не можа загадзя прадбачыць такіх тэктанічных зменаў, то ці можна ёй давяраць зараз, напрыклад? Ці можа яна прадказаць наступны грамадскі выбор, пабачыць яго? Яна ж пра мінулае. Яна ж не прадказвае будучыню. Тобто яна ці расказвае пра мінулае, як гісторыя. То бок, ну, няма такой задачы, да, то бок, гэта людзі, это ж, ведаеш, як бы, часта бывае так, што в школах гаварят настаўнікам, вы павінны быць, як бацькі для сваіх дзяцей, клапаціцца пра гэтак далей. Не павінны, як бы, таму што для гэтага ёсць бацькі, настаўнікі займаюцца вучобы. Як бы, а пытанні грамадскай думкі паказваюць мінулае. Можна штосьці там на іх падставіць, штосьці некія высновы рабіць, але мы не павінны перакладваць гэта, там, вымагаць там нейкі месць нейкіх завышаных чаканняў ад таго ці іншага працэсу. Мы зараз рэгулярна знаёмся з даследаваннямі чатам Хаусам, так? Але ў іх даволі шмат скептыкаў. Я, дарэчы, сярод іх, што ну як мы можам давяраць сацыялогіі, калі грамадства існуе, ну, у таталітарызме, так? Наколькі мы можам увогуле давяраць адказам нейкіх людзей, калі мы разумеем, што за любы адказ што я не падтрымліваю Лукашэнку, ці я падтрымліваю Ціхановскую, ці я не падтрымліваю вайну, тэарэтычна, ну, чалавека могуць пасадзіць у турму. То як увогуле чалавек можа праўдзіва адказваць, як можна верыць ягоным вось гэтым адказам, калі ён знаходзіцца ў такой небяспечнай сітуацыі? Па-першае, тут шмат ёсць розных адказаў. Па-першае, ты ўсё ж такі варта пачаць з таго, што ты жывеш у сваёй рэхакамеры. Ты жывеш у той інфармацыйнай прасторы, у которой ты жывеш, і тебе падаецца, што на іншы свет выглядае прыгнута так. Многія беларусы жывуць у 2019 годзе. Для іх 20-го год, калі існаваў, то прайшоў часта міма. Калі ты ў сваім тік-току напішаш, дарагія людзі, я хачу даецца, колькі вы зарабляеце, скіньце мне свае разліковыя, то цябе будзе куча людзей скідаць свае разліковыя лісты са сваімі імёнамі, там, да, як бы, гэта, гэта. Не для ўсіх людзей, як бы, не ўсе людзі жывуць у 20-м, ці жывуць у 20-м.
многія праехалі яго і забылі. Другі важны фактар, які ўплывае, што некаторыя людзі наадварот таму і хочуць прымаць удзел у апытанні, таму што гэта для іх з'яўляецца магчымасцю нешта выказаць. Якбы што вот это асабліва было бачна на фоне вайны, да? Ці якбы 20-га, тобто што я хачу сказаць, таму што для мяне гэта важна. Ты што кажуць пра фактар страха? Ну, мы яго замерялі некалькі разоў. То бок ён замерены, это какая-то канкрэтная лічба, там 8-9%, якая заўсёды ёсць, да, якбы, которую мы бачым у апытаннях. Якбы, которую пэўна трэба дадаваць, но насамрэч у нас ёсць іншыя праблемы, да, з пабудовай выбаркі, да, напрыклад, пенсіянеры ці сельскія жыхары, да, то бок яно проста павінна бы палепшаць становішча Александра Лукашэнкі, да, у апытанні. Таму людзі пра гэта мала кажуць, да, таму што яны хвалююць зацікаўлены тым, каб яно пагаршалася, да. Таму якбы асноўны ухіл робіцца на фактары страху. Таму тут ёсць шмат якбы тлумачэнняў, можна любое выбіраць, да, якбы мы рабілі процьму 35 глыбінных інтэрв'ю, дзе мы бралі людзей праз Viber. Мы ім паказваем пытанні на экране і пытаемся, якія пачуцці выклікае ў вас гэтае пытанне, да, якбы што вы пра гэта думаеце. Ёсць пытанні, пра каторыя беларусы гаварыць не будуць. Называецца Александр Лукашэнка. Любыя пытанні, дзе гучыць яго на імя. Ну не любыя, да, напрямую, ці любіце вы Александра Лукашэнку? Не, это лепш беларусаў не пытацца, да, таму што ў вас будзе не да канца зразумелы вынік. Але пра іншыя многія пытанні пытацца можна. Чаму? Якбы вайна, дарэчы, таксама адзін з тых пытанняў, пра каторыя можна размаўляць. Якбы для многіх людзей гэта нешта вонкавае, гэта нешта там. Ну і там ці стаўленне там, ну, как бы, так, ну, афіцыйны наратыў Александра Лукашэнкі таксама заключаецца ў тым, што мы то не зусім з Расіі, да, мы ж как бы мы з Расіі, но мы как бы і самі з сабой, да, якбы. То бок ёсць прастора для рознага мыслення. Ці там ставленне да захаду, да, беларусы ж маю, можна сказаць, так у нас было, як раней, нармальна стасункі захада, мы хочам туды і вернуцца, да, таму многія людзі не баяцца адказваць на некія пытанні, каторыя звязаныя са знешняй палітыкай. Унутраныя, да, ну, зножа ж, да, якбы, сэнжа ж гэта зводзіцца не да таго, што мы абмерковым канкрэтныя лічбы, да, там, 37 ці 39, 43, 17. Сэнс у агульных шырокіх трендах, які існуюць у грамадстве, да, ёсць некаторыя відавочныя, важныя рэчы, которые трэба праговіць. Ці падзелена беларускае грамадства? Ды падзелена, ну. Ну вось оно падзелена. Ну вось оно зараз падзелена, якбы, ну, якбы гэта факт, пра яго проста ніхто не кажа, там апроч мяне, там яшчэ некая група людзей. Ну яно падзелена. Якбы можна, ну, якбы таму нам важна пра гэта гаварыць. Наша ж задача таксама заключаецца ў тым, што ну шмат існуе фальшывых наратываў. Якбы як функцыянуе беларускае грамадства, што нас 97, ці нас 3%, да, якбы там якбы вот людзі бываюць адны вот паверылі, што вся Беларусь БЧБ, пасля паглядзелі канцэрт Газманова, пішу, так гэта расійская калонія, да, там пабачылі, там што шмат людзей прыйшло на канцэрт Газманова не ў Віцебску, ці ў Гродні, яшчэ недзе. То бок наша задача спрабаваць адлюстраваць нейкае ўяўленне, дзе знаходзіцца цяпер беларускае грамадства. І тое, што многім людзям не падабаюцца некаторыя лічбы, я гэта ўспрымаю як дадзенасць, да, якбы, таму што, ну, вот я это наш ідзе хвалямі, да, якбы, ну, абсалютна ідзе хвалямі. То бок, калі былі выбары, то, канешне, якбы наша пытанне паказалі, што Светлана Ціхановская набрала больш, чым Александр Лукашэнка, да? Всё рыгора ступеня герой. Пасля якбы наша пытанне паказваюць устойлівае пахалоджванне грамадства. То бок яно устойліва ішло ўвесь час. Да? Кожныя два месяцы мы бачым гэта. Мы пра гэта кажам, все влазяць. Эти чувакі не разбіраюцца ў нічым, гэта все фактар страха, сацыялогія ў канцлагеры, немагчыма і так далей. Окей, да, пасля пачынаецца вайна. Да, мы берем, паказваем, то мы зноў ж, як і ў выпадку выбараў, у выпадку вайны мы зрабілі гэта першымі, зрабілі першае пытанне, стаўленне беларусаў да вайны, которая паказала, што беларусы не пойдуць у вайну. Таму што тады акурат было шмат наратыву, што Беларусь далучыцца да вайны. Да? І вось гэта таксама все адразу, зноў герой, клас, да? Ну пасля, как бы, калі людзі пасля бачаць, а так аказаецца, у нас шмат людзей за Расію. Што значыць, гэта не такое немагчыма, да? Якбы зноў, значыць, гэта зноў слова канцлагеря. Таму яно ідзе хвалямі, да? Якбы я не думаю, што якбы мы ў стане нейкім чынам уплываць на гэта. Ну што мы можам дакладна зрабіць, да, як там як даследчыкі, да, як людзі, которые клапацяцца пра нейкае грамадскае дабро з пункту гледжання таго, каб людзі абмяркоўвалі больш-менш рэчаіснасць.
Ну просто даставаць гэтыя лічбы і паказваць, там давайце абмяркуем, да, як бы мы ж не прэтэндуем на званне вялікіх мудрыцоў, да. Калі хтосьці лічыць, што як бы беларусы за тое, каб далучыцца да вайны, мы можам меркаваць гэты наратыў. Калі хтосьці лічыць, што Александр Лукашэнкі 3%, мы можам меркаваць гэты наратыў. Мы можам любыя рэчы меркаваць, ну, але дзякуючы гэтаму нам хоць ёсць што абмяркоўваць, да, мы хоць на штосьці спасылаемся. Плюс што важна разумець, да, што мы бачым нейкія трэнды. Дзякуючы таму, што як бы мы робім гэта аднолькавай метадалогіяй, ты ўсё адно можаш пабачыць, што штосьці ў грамадстве адбываецца. Альбо ў ім нічога не адбываецца, альбо яны кудысьці змяншаецца падтрымка Лукашэнкі, расце падтрымка Лукашэнкі. Ну, нейкія такія рэчы можна пабачыць. Ну і плюсы, я зноў ж, мы зараз менш робім пра палітыку. То бок у нас было даследаванне сацыяльных кантрактаў, прыняцце захада і так далей, таму што палітыка там досыць важны гэты фактар, да, страху. У выпадку сацыяльнага кантракта, дзе людзі працуюць, чаго яны чакаюць сваіх працадаўцаў, чаго яны хочуць, у прынцыпе, пабачыць у сваім грамадстве, у сваёй дзяржаве, дзе людзі на гэта спакойна размаўляюць. Ты з'яўляешся дырэктарам беларускай ініцыятывы Chatham House, які праводзіць сацыялагічнае даследаванне. Можаш патлумачыць, як праводзіцца даследаванне? Максімальна проста, зразумела для абывацеля. Самае важнае, што трэба сказаць, у выпадку онлайн-апытанню сельскую мясцовасць, як бы мы не даведаемся, што там адбываецца. Мы можам даведацца толькі тое, што ў гарадах, таму што ў выпадку гарадоў амаль усе гарадскія жыхары карыстаюцца інтэрнэтам. І адпаведна, яны звычайна маюць магчымасць пабачыць тое, што ў вас з'явілася такая анкета, вы можаце яе прайсці, ці людзі рэгіструюцца ў онлайн-панелях і так далей, каторыя рассылаюць ім смс-кі альбо імейлы пра тое, што кажуць, што вот ёсць такое пытанне, далучайцеся і можаце яго прайсці. Пасля онлайн-панель плаціць людзям за іхні ўдзел. Досыць абмежаваныя грошы, канешне, але нейкую там капейку плаціць. І пасля чалавек мае магчымасць яе вывесці з онлайн-панелі. Вось і, ў прынцыпе, ўсё. Колькі тысяч людзей удзельнічае ў апытанні даследаванні? У выпадку Беларусі больш, чым тысяч чалавек ніколі не патрэбна. То бок для аднаго даследавання 1000 чалавек. Трэба менш. То бок мы імкнемся заўжды збіраць больш, ну, 1000, але гэта не патрэбна. Там у сэнсе, што пасля 600-700 чалавек у цябе ўжо як бы працуе магія як бы лічб, да, як бы, то бок табе не патрэбна ўжо набіраць. Таму што яшчэ важна разумець, што мы вельмі гамагеннае грамадства. То бок у нас досыць проста гэта ўсё робіцца, як бы і танней робіцца, таму што у нас ёсць зразумелы падзел на 6 абласцей, которые паміж сабою як бы мала чым адрозніваюцца. Там ёсць абласны цэнтр, который досыць вялікі, ёсць гарады паменшы, ёсць гарады сельскі, да? То бок всё досыць лагічна. Як бы, напрыклад, калі ты возьмеш нейкую Малдову, дзе краіна нібыта паменш, але там як бы куча сельскай мясцовасці, ёсць там нацыянальныя групы, да, як бы гаўказы і так далей. Як бы там больш намешана, да, і там складаней зразумець, як бы вот сабраць вось гэтае грамадства ў мініяцюры. У выпадку Беларусі сабраць грамадства ў мініяцюры 800 чалавек досыць проста. Вось гэтыя там 800 тысяч чалавек, яны ад даследавання да даследавання мяняюцца? Да, яны змяняюцца. Пераважна, ну, як бы ёсць пэўна людзі, которые там часу як бы паўторна, да, як бы штосьці праходзіць, але звычайна змяняюцца, да. То бок агулам там на працягу 4 гадоў можаць абсалютна розныя групы людзей. Я думаю, што это у нас няма, вот это называецца прафесійныя як бы рэспандэнты, да, то бок людзі, которые прафесійна праходзяць анкеты, яны ўжо ведаш адразу ад ДКБ. О, я вінаш, што такое ДКБ, да, то бок звычайны беларус не ведаш, што такое ДКБ. А людзі, которые прафесійныя рэспандэнты, яны: о, ДКБ я ведаю, што такое, да, як бы ёсць восьмая пазіцыя па ДКБ. У нас прафесійных рэспандэнтаў не так шмат. Мы задавалі гэтае пытанне рэспандэнтам падчас анкеты, ці вы праходзілі пытанне на падобную тэму, і ў нас, звычайна, менш людзей, которые праходзілі такі анкет. У 90-е 2000-е галоўнымі сацыёлагамі Беларусі былі Вардамацкі і Манаю. Як табе ўдалося ўклініцца? Да. І, ну, фактычна абысці, таму што ты даследаванне... Гэту зашкварную кампанію, да? Которую ўсе ненавідзяць. Бо ты даследаванне, ну, якія апошнія з'яўляюцца, так? Ну, паўсюль Chatham House. Да. Я думаю, што у нас ёсць велізарнае адрозненне паміж мной і імі. Яны сацыёлагі, я палітолог. Мне гэта цікавіць, вось гэта ўсе пытанні крыху менш, чым цікавіць іх. Да, я думаю, што для агульнага разумення, што як бы я займаюся менеджерскай працай у шматлікіх праектах. Я, канешне, разбіраюся ў тым, што я кажу, але гэта не з'яўляецца для мяне суперкаштоўнасцю, да? То бок для іх гэта хочацца ім займацца гэтым усё жыццё, да? Я прыйшоў сюды
па адзінай прычыне, што гнігледзячы на тое, што гэта з'яўляецца супер банальнай тэхналогіяй, што з'яўляецца прям вельмі танная рэч, ніхто не апублікаваў вынікі выбару. І гэта адзіная прычына, чаму я гэтаму выніку заняўся. Вось, таму як бы такім чынам. Гэтыя ўсе даследаванні сталі публічныя і даступныя грамадству. Да, да, то мне толькі гэта цікава, да, і каб мы, ну, трэба кудысьці рухаць грамадства, не, як бы, калі мы будзем сядзець абмяркоўваць космас, ну, космас ебаце, космас магароў, ну, я не ведаю, кады мы можам прыйсці, ну, як бы, мы можам вот, пралетаць у цих планетах, да, як бы, вот, абмяркоўваць невядома што, як бы, мне гэта не цікаваць, мая краіна не так жыве. Моя краіна не так жыве ні гэтымі міфамі, ні гэтымі наратывамі. Таму трэба штосьці даставаць і штосьці абмяркоўваць, да? Ну што мы робім з падзелам грамадства? Ну, да ніхто нічога не збіраецца рабіць з падзелам грамадства. Ну, але дзякуючы нам, мы хаця б можам сказаць, што ён існуе. Таму моя задача была тут проста дадаць больш магчымасці для людзей пра гутарыць пра больш сур'ёзныя тэмы. Які план Лукашэнкі на наступную пяцігодку? Ну, будуць некія перамовы адносна вайны. То бок ён хоча там быць, хоча быць часткай гэтых перамоваў, займець сваё месца за сталом. Ну, і сённяшнія рухі, да, таксама шмат у чым гэта звязана з тым, каб калісьці займець гэта месца за сталом. А другая справа транзіт. У любым разе гэта рэч, которая публічна абмяркоўваецца ўвесь час. Трэба штосьці з ім рабіць. У 30-м годзе, як ты думаеш, гэта тэарэтычна? Я думаю, можа, гэта магчыма? Абсалютна. Для мяне няма ніякіх сумневаў, што транзіт вось-вось наступае. Давай усім патлумачым. Якая стратэгія правільная? Злаваць ці не злаваць дзеда? Злаваць ці не злаваць дзеда. Выбірайце гістарычны момант і ў ёй вырашайце, што вы будзеце рабіць. А ў цяперашнім? У цяперашняй сітуацыі што рабіць? Трэба займацца сваімі справамі ў цяперашняй сітуацыі і развіваць беларускае грамадства. Пэўна, мы павінны патлумачыць, што гэты тэзіс усё ж такі не да канца мой. Ну, я даю табе магчымасць. Не да канца мой. Раскрыць, што мелася на ўвазе. Да. Усё ж такі трэба дадаць, што я ніколі не казаў гэтага выразу. Заўжды я казаў пра тое, што вы ў канкрэтны гістарычны момант павінны вырашаць, што рабіць эфектыўна для вас. Эскаліраваць сітуацыю, дээскаліраваць сітуацыю, выкарыстоўваць яе неяк на сваю карысць. Зараз відавочна наступае час, у каторым дэмакратычны рух мы ўсе павінны зрабіць такім чынам, каб як мага больш людзей выйшлі на волю. Людзі маюць магчымасці цяпер выходзіць, і гэты працэс трэба падтрымліваць. У кожнай сферы ёсць процьма магчымасці, якую трэба выкарыстоўваць. Ёсць процьма магчымасці ў сферы медыя. Можна рабіць што заўгодна, ёсць магчымасці дапамагаць іншым людзям, займацца адукацыяй людзей. Нават у сённяшніх умовах ёсць велізарная магчымасць для таго, каб рабіць штосьці. Пытанне хутчэй як бы ў дэфіцыце ідэй. Ідэй няма. Няма вобразаў, што рабіць. То бок я не ведаю, чаму іх няма ў кагосьці там, як бы у мяне, напрыклад, ну ёсць, да, як бы, но але для кагосьці пэўна не хапае чагосьці ва ўсім гэтым, яны шукаюць штосьці яшчэ, таму як бы яны займаюцца ордэрамі на арышт Лукашэнкі, там шырокія эканамічныя санкцыі, народны ультыматум, пашпарт новай Беларусі. Удачы. Усім респект. Усім респект, але відавочна, што трэба займацца іншым. Беларусь цяпер гэта паліцэйская дыктатура, то бок воля народа нішто, сілавікі ўсё. Як гэта зменіць беларускіх людзей? Як гэта зменіць грамадства? Ну, па-першае, не для ўсіх людзей Беларусь паліцэйская дыктатура. Усё ж такі ёсць людзі, хто як бы успрымае гэта крыху інакш, чым успрымае мы ці ты, ці яшчэ хтось, да, як бы для кожнага Беларусь свая, кожны жыве ў сваёй Беларусі. Але ў любым разе тое, што адбываецца цяпер, велізарная роля сілавых ведамстваў у Беларусі, канешне, яна негатыўна адаб'ецца на тым, як мы бачым адзін аднаго. Мы расколатая нацыя. І ў выпадку малых нацый, да, я маю на ўвазе, Беларусь-то вялікая, але я маю на ўвазе, што мы колькасна нешматлікія, да, то бок 9 мільёнаў усяго. То бок гэта азначае, што калі ў цябе малое грамадства расколатае, ну, значыць, што такой краіны мала шансаў на развіццё. У любым разе працэс нейкага прымірэння, нацыянальнага адзінства, ўсё гэта такое, да яго трэба будзе вернуцца. Я не бачу тут ніякіх альтэрнатыў. То бок любы чалавек, каторы патрыёт Беларусі, ён павінен разумець, што гісторыя можа скончыцца толькі там, прымірэннем.
Як ти думаєш, після того, як зміниться влада, так? І прийде, ну, навіть демократія, про скільки років білоруси зможуть стати свободною нацією? Білоруси вже свободна нація. Все нормально з білорусами. Я це бачу весь час, тому що ми занадто драматизуємо ситуацію, що білоруси більш відкриті, більш свободні, ніж нам подається. Коли прибрати обмежування, це відбудеться літерально за день, за два. Ну, тобі, в образно, короче. Відаєш, це чим був 20-й год цікавий? Що ти все життя жив в цій країні і приймав ось цю речаїсність не тільки як норму, але як дайзність, да? І ти була вельми здивлена, коли ти зайшла за двері і ти побачила іншу країну, да? Якби літерально за місяць. Ну, я думаю, що ми побачимо те саме, тобто у людей, внутрі людей все є. Сябры, дякую, што даглядзелі нашу гутарку да канца. Ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на два тыдні па нядзелях, таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую размову. І дякую, што вы з намі.